Айзек Азімаў. Айзек Азімаў нарадзіўся 2 студзеня 1920 года ў вёсцы Пятровічы, Клімавічскі раён Магілёўскай губерні. Амерыканскі пісьменнік-фантаст з беларускімі каранямі, папулярызатар навукі па прафесіі біяхімік. Аўтар каля 500 кніг, галоўным чынам мастацкіх, першым чынам у жанры навуковай фантастыкі, але таксама і ў іншых жанрах – фэнтэзі, дэтэктыў, гумар і навукова-папулярных. Айзек нарадзіўся ў сям'і яўрэяў. Яго бацькі Ганна Рахіл Ісакана Берман і Іуда Аронавіч Азімаў былі млынарамі. Назвалі яго ў гонар нябожчыка дзеда па маці Ісаака Бермана. У 1923 годзе сям'я Азімова эмігравала ў ЗША. Вёска Петровічы датуецца 1403 годам. У Расійскай імперыі Петровічы былі штэтлам у Клімавіцкім павеце Магілёўскай губерні. Губерня гістарычна беларускія землі уваходзіла ў склад паўночна-заходняга краю імперыі. Насельніцтва Петровічаў было напалову яўрэйскім, напалову беларускім. Тут былі і царква, і сінагога, пры кожнай з якіх дзейнічала школа. Паводле ўспамінаў Айзека Азімова, у гэтым месцы ніколі не было пагромаў. Існавалі дружалюбныя дзелавыя сувязі і нават сяброўскія адносіны паміж дзвюма супольнасцямі. Азімов нават згадвае пра тое, як неяўрэі ветліва наведвалі мясцовую сінагогу. Патэнцыял на адзін трыумф чарговы раз, у 10 не менш, праверыла доўгі спіс знакаў. Яна і не спадзявалася, што зможа знайсці тое, чаго не выявіў мультывак, але гэта было так па-чалавечы. Потым на адзін перадала аркуш Базілу Северскі. «Парадак зусім іншы, Базіл», – сказала Яна. «Ага, я заўважыў», – змрочна адказаў Базіл. «Хопіць бурчаць. Гэта ж добра. Да гэтага часу мультывак выдаваў толькі варыяцыі на тэму. А цяпер мы атрымалі нешта новае». Базіл засунуў рукі ў кішэні лабараторнага халата, пахіснуўся на крэслы і абыпёрся спіной аб сцяну. Пальцы наткнуліся на сцягно і адчулі непрыемную мяккасць. «Здаецца, я товсцею», – падумаў Базіл. Мысль пра гэта не надта яго радавала. «Мультывак здольны выдаваць толькі тую інфармацыю, якую мы яму першапачаткова перадаем», – буркнуў ён. «А асноўныя ўмовы для тэлепатыі нам самім невядомыя». Надзін нахмурылася. Невралогіяй займаўся Базіл, але менавіта яна напісала праграму для мультывака, з дапамогай якой адсочваліся генныя структуры, якія мелі патэнцыйную схільнасць да тэлепатыі. Цяпер у нас ёсць два розныя спалучэнні генаў, і мы можам выявіць, прынамсі паспробаваць гэта зрабіць, агульныя фактары, якія, у сваю чаргу, прывядуць нас да вызначення гэтых самых асноўных умоў, сказала Яна, пераходзячы ў абарону. Тэарэтычна так, але тэарэтызаваць мы можам бясконца. Калі мультывак будзе працаваць з той жа хуткасцю, то за ўсё астатняе жыццё нашага сонца, як функцыянуючай зоркі, ён не паспее разглядзець і малую частку існуючых структурных варыяцый генаў, не кажучы ўжо пра мадыфікацыі, якія вызначаюцца іх парадкам у хромасомах. Але нам можа проста пашанцаваць. Падобныя спрэчкі, аптымістычныя прагнозы супраць песімістычных, яны вялі не раз і не два. Адрозніваліся толькі дэталі. Пашанцаваць – яшчэ не прыдумана слова, якое б апісала тую неверагодную ўдачу, якая нам спатрэбіцца. Добра, дапусцім, нам вельмі пашанцавала. У нас ёсць ажно мільён розных генетычных кодаў, якія гавораць пра схільнасць чалавека да тэлепатыі. Але тут узнікае наступнае пытанне. Якая верагоднасць таго, што ў цяперашні час у жывога чалавека ёсць такая паслядоўнасць генаў ці нешта блізкае да яе? Ну можна ж правесці мадыфікацыі? Параіравала на адзін. І што? Ці ўжо прыдуманы нейкія асаблівыя працэдуры? Ну, каб ніяк мадыфікаваць чалавека, які, паводле сцвярджанняў мультывака, патэнцыйна схільны да тэлепатыі. Але такія працэдуры могуць з'явіцца ў бліжэйшай будучыні. Галоўнае, каб мультывак працягваў працаваць, фіксуючы генетычны код кожнага нованароджанага. Не, ёсць яшчэ нешта галоўнае, перапыніў Базіл. Галоўнае, каб генетычны савет працягваў падтрымліваць праграму, і каб мы па-ранейшаму мелі доступ да мультывака. І каб менавіта ў гэты момант іх спрэчку перарваў мультывак, выдаўшы яшчэ адзін раздрукаваны лісток. Базіл ашалела, утарапіўся ў яго. «Не магу паверыць сваім вачам», толькі і змог вымавіць ён. Рутыннае сканаванне мультывакам зарэгістраваных генетычных кодаў жывых людзей раптам дало вынік, які адпавядаў раней распрацаванаму ўзору з высокім патэнцыялам да тэлепатыі. Больш за тое, вынік не проста адпавядаў, ён поўнасцю супадаў з гэтым кодам. «Не магу паверыць сваім вачам», прабубніў Базіл. «Мы атрымалі поўнае супадзенне», радасна адклікнулася на адзін.
У барацьбе з пастаянным песімізмам Базіла ёй даводзілася заўсёды займаць супрацьлеглы бок неабгрунтаванай веры. Але цяпер Надзін святкавала перамогу. Мужчынскі пол. Узрост 15 гадоў. Імя Роланд Уошмен. Яшчэ зусім дзіця. Плейнвью, Айова, амерыканскі рэгіён. Базіл углядзеўся ў генетычны код Роланда, выдадзены мультывакам, і параўноў яго з кодам з тэарэтычных разлікаў. «Не я не веру», зноў прамармытаў ён. «Аднак вось яно ляжыць перад табою. Ты ведаеш, якая верагоднасць такога супадзення, і тым не менш код перад табой. Сусвет існуе трыльёны гадоў. Дастаткова часу, каб адбыліся самыя неверагодныя супадзенні. Не, гэтага проста не можа быць». Базіл паспрабаваў узяць сябе ў рукі. Айова ўваходзіла ў тыя тэрыторыі, якія мы вывучылі на прадмет тэлепатычнага прысутнасці, але нічога там не выявілі. Вядома, дыяграма паказвае толькі патэнцыял да тэлепатыі. Базіл прапанаваў не спяшацца. Так, генетычны савет лічыў тэлепатыю адным з найважнейшых дароў, даступных чалавецтву, і людзей, якія валодаюць ёю, варта было шукаць нароўні з музычнымі геніямі, а таксама з тымі, хто ўстойлівы да гравітацыйных зменаў, не схільны да ракавых захворванняў, валодае матэматычнай інтуіцыяй і гардэ. Усяго больш за некалькі сотняў асаблівых здольнасцяў. Аднак папулярнасцю сярод насельніцтва тэлепатыя не карысталася. Наколькі б здзіўляльным не здавалася ўменне пранікаць у чужы розум, у многіх людзей падобныя перспектывы не выклікалі энтузіязму. Думкі заставаліся адным з галоўных бастыёнаў прыватнага жыцця, і без змагання гэты бастыён не аддадуць. Любое недакументальнае сцвярджанне пра адкрыццё тэлепатыі тут жа будзе абвергнута. Вось чаму Базіл адхіліў прапанову Надзін адразу ж сустрэцца з юнаком. «О, так», – прамармытаў ён, – «мы заявім, што нам удалося знайсці тэлепата, і савет тут жа накіруе па яго слядах прадстаўнікоў улады, каб абвергнуць нашу заяву і знішчыць нашы навуковыя кар'еры. Спачатку трэба паспрабаваць даведацца пра яго больш». Расчараваная Надзін магла толькі суцяшыцца думкай, што ў камп'ютарызаваным грамадстве кожны чалавек з моманту зачацця пакідае за сабой вялізную колькасць самых розных слядоў, і што ўсю гэтую інфармацыю можна сабраць хутка і без асаблівых намаганняў. Заўважыў Базіл, а ў школе ў яго асаблівых паспехаў няма. «Гэта можа быць добрым знакам», – адказала Надзін. Тэлепатычныя здольнасці адбіраюць істотную частку рэсурсаў мозгу, пакідаючы мала вольных участкаў для абстрактнага мыслення. Магчыма, менавіта па гэтай прычыне тэлепатыя і не атрымала развіцця ў людзей. Нізкі інтэлект замінаў такім асобам выжываць. Аднак ён зусім не айдітут савант, умственно непаўнавартасная асоба, якая выяўляе выключныя здольнасці ў якой-небудзь абмежаванай вобласці, проста валодае здольнасцямі ніжэй за сярэднія. Магчыма. Замкнёны. З цяжкасцю завадзіць сяброў, хутчэй адзіночка. «Вельмі падыходзіць», – узрушана сказала Надзін. Любое ранняе праяўленне тэлепатыі павінна палыхаць, засмучаць і злаваць навакольных. Падлятак, які не мае жыццёвага досведу, мог выпадкова без злога намеру раскрыць чужыя планы, за што яго амаль напэўна білі аднагодкі. Вядома, ён мусіў быў замкнуцца ў сабе. Яны даволі доўга вывучылі атрыманыя даныя, пакуль Базіл не сказаў: «Нічога. Пра яго амаль нічога не вядома. У нас няма ніякіх падстаў лічыць, што ён тэлепат. Няма нават указанняў на тое, што яго лічаць дзіўным. На яго проста не звяртаюць увагі. Цалкам слушна. Рэакцыя асяроддзя прымушае яго з малых гадоў хаваць свае тэлепатычныя здольнасці, а пазней пазбягаць лішняй увагі. Проста дзіўна, як усё сыходзіцца». Базіл з незадаволеннем паглядзеў на Надзін. «Ты ва ўсім бачыш рамантычны бок. Паслухай мяне. Яму 15, і гэта нямала. Дапусцім, ён нарадзіўся з некаторымі тэлепатычнымі здольнасцямі і навучыўся іх хаваць яшчэ з маленства. У такім выпадку яго дар давно атрафаваўся і знік. Гэта найбольш верагоднае развіццё падзей, бо ў адваротным выпадку, калі б ён застаўся поўным тэлепатам, яго здольнасці не маглі б прыцягнуць увагі. Ён бы так ці інакш праявіў сябе. Незгодная, Базіл. У школы ён пакінуты сам сабе і стараецца лішні раз не выручыць. Вось менавіта. А кім бы стаў разумнік тэлепат, да яшчэ і хлопец? Казлом адпушчання. Але ж я казала, ён ведае, якія небяспекі яму пагражаюць і стараецца трымацца далей ад дзяцей і дарослых. Улетку працуе памочнікам садоўніка, што дазваляе яму пазбегаць вялікіх скупішчаў людзей. Аднак ён сустракаецца з тым жа садоўнікам, і з працы яго дагэтуль не выгналі.
Хлопец ужо трэцяе лета запар там працуе, а калі б ён быў тэлепатам, садоўнік, напэўна, пастараўся б пазбавіцца ад яго. Вельмі блізка, але мы выцягнулі пустышку. Спазнілася. Нам патрэбны нованароджаны з такім жа генетычным кодам. Вось у такім выпадку ў нас ёсць шанец, магчыма. Надзін правяла рукой па сваіх радзеючых светлых валасах і стомлена ўздыхнула. Ты свядома адмаўляешся брацца за вырашэнне праблемы, адмаўляючы сам факт яе існавання. Чаму б нам не пагаварыць з садоўнікам? Калі ты згодная адправіцца ў Аёву, я нават гатовая аплаціць самалёт. Табе не давядзецца браць грошы з фінансавання праекта, калі менавіта гэта цябе непакоіць. Базіл узняў руку. Не, праект можа сабе гэта дазволіць, але вось што я табе скажу. Калі мы не знойдзем у хлопца ніякіх слядоў тэлепатычных здольнасцей, ты павядзеш мяне ў рэстаран. Па маім выбары. Дамавілася, адразу пагадзілася Надзін. Ты нават можаш запрасіць жонку. Мне ўсё роўна, галоўнае не апускаць рукі раней часу. Садоўнік не адчуваў аніякага жадання размаўляць. Ён бачыў у двух незапрошаных гасцях прадстаўнікоў улады і загадзя ставіўся да іх насцярожана. Нават калі яны назваліся навукоўцамі, гэта нічога не змяніла. А пасля таго, як Надзін пачала задаваць пытанні пра Роланда, адказы сталі і зусім варожымі. Чаму вас цікавіць Роланд? Ён нешта нарабіў? Не, усміхнулася Надзін, спрабуючы заваяваць сімпатыю садоўніка. Ён можа атрымаць грант на працяг адукацыі, вось і ўсё. Якой яшчэ адукацыі? У садавай справе. Мы самі пакуль што дакладна не ведаем. Капацца ў зямлі ён умее, а больш Роланд ні на што не здатны. Але лепшага памочніка ў мяне не было. Яму не трэба вучыцца. Надзін ухвальна аглядзела цяпліцу і роўныя рады раслін звонку. Гэта ўсё яго рукамі зроблена? Менавіта, сказаў садоўнік. Без яго я б не справіўся, але больш ён нічога не ўмее. А чаму вы так лічыце, сэр? Умяшаўся Базіл. Ён не надта разумны, аднак у яго ёсць талент. Ён што заўгодна можа вырасціць. А вы не заўважалі ў ім нічога дзіўнага? Што вы маеце на ўвазе? Чагосьці незвычайнага, непрывычнага. Такіх добрых садоўнікаў рэдка сустрэнеш. У гэтым хлопец сапраўды незвычайны. Але я не скарджуся, нічога больш, нічога. А што вас цікавіць, спадар? Я і сам дакладна не ведаю, адказаў Базіл. Увечары таго ж дня Надзін сказала: трэба паназіраць за хлопцам, навошта? Што з пачутага надало табе надзеі? Дапусцім, ты маеш рацыю. Дапусцім, яго тэлепатычныя здольнасці атрафаваліся. Але ўсё роўна нешта ж магло застацца. І што з таго? Зачаткі тэлепатычных здольнасцей наўрад ці зробяць сенсацыю. І доказы мы ўсё роўна не здолеем здабыць. Цэлае стагоддзе людзі гэтым займаюцца. Пачынаючы з Райн Джозеф Бэнкс, псіхолог і парапсіхолог. Лічыцца заснавальнікам навуковай парапсіхалогіі і да сёння. Нават калі мы не зможам прадставіць свету доказы, што з таго, а для нас саміх. Для нас важна атрымаць доказы сцвярджэння мультывака, які прыйшоў да высновы, што носьбіт такога генетычнага кода валодае патэнцыяльнымі здольнасцямі да тэлепатыі. Калі гэта так, то твой тэарэтычны аналіз і мая праграма дакладныя. Хіба ты не хочаш праверыць свае тэорыі і знайсці ім пацвярджанне? Ці баішся, што гэтага не здарыцца? Нічога я не баюся. Проста шкада часу, патрачанага дарэмна. Я прашу цябе зрабіць толькі адзін тэст, не больш. Паслухай, нам усё роўна трэба пабачыць яго бацькоў, каб задаць ім некалькі пытанняў. Яны ж ведалі Роланда, калі ён быў яшчэ зусім дзіцём і валодаў тэлепатычнымі здольнасцямі ў поўнай меры. А потым мы папросім дазвол на тэст за выпадковымі лікамі. Калі ў Роланда нічога не атрымаецца, на гэтым закончым. І не будзем больш марнаваць час. Бацькі Роланда аказаліся людзьмі флегматычнымі і не паведамілі нічога цікавага. Яны выглядалі такімі ж маруднымі і замкнёнымі, якім паводле водгукаў быў і сам Роланд. Не, калі іх сын быў зусім малым, яны не заўважалі нічога дзіўнага. Сільны, здаровы і працавіты хлопец, які зарабляе летам добрыя грошы, а ў астатні час старанна наведвае школу, і ў яго ніколі не было ніякіх праблем з паліцыяй. А можна, мы ўладкуем яму тэст? Спытала Надзін. Просты тэст? Навошта? Здзівіўся бацька. Я не хачу, каб яго турбавалі. Гэта дзяржаўная праграма. Мы тэстуем 15гадовых хлопцаў па ўсёй краіне з мэтай паляпшанай сістэмы адукацыі. Уошмен паківаў галавой. Я не хачу, каб майго хлопца турбавалі дарэмна. Дарэчы, вам варта ведаць, што за кожны такі тэст мы выплачваем па $250, намыкнула Надзін.
На Базіла яна старалась не глядзець, і так видала, што вусны яго зараз ператварыліся ў дзве тонкія палоскі гневу. Па $250. Ага, кіўнула Надзін, працягваючы настойваць. Тэст забірае крыху часу, і ўрад лічыць патрэбным аплачваць яго. Уошмен кінуў хуткі позірк на жонку, і тая кіўнула. Ну, калі хлопец не супраць, то і мы пярэчыць не будзем, промармытаў ён. Роланд Уошмен быў высокім хлопцам, добра складзеным для свайго ўзросту, але ад яго моцнага цела не сыхадзіла ніякай пагрозы. Добразычлівы, з цёмнымі спакойнымі вачыма, якія ўважліва глядзелі на свет з загарэлага твару. «І што я павінен рабіць, спадар?» – спытаў ён. «Гэта вельмі проста», – адказаў Базіл. «У цябе будзе невялікая прылада з лічбамі ад 0 до 9. Кожны раз, калі загараецца чырвоны агеньчык, табе трэба націснуць на адну з лічбаў. На якую, спадар? На якую захочаш. Дастаткова націснуць адзін раз, і агеньчык згасне. А пасля таго, як ён зноў загарыцца, трэба націснуць на іншую лічбу і так далей, пакуль агеньчык не перастане загарацца. Дама будзе рабіць тое ж самае. Мы з табой сядзем на супрацьлеглых баках стала, а дама зойме месца за маленькім столікам спіною да нас. Галоўнае, не думай. Проста націскай на першую лічбу, што трапіцца. Але як можна націскаць, не думаючы, спадар? Тут жа абавязкова трэба падумаць. Магчыма, у цябе ўзнікне нейкае прадчуванне. Скажам, табу захочацца націснуць на 8 ці на 6, ці на якую іншую лічбу. Адзін раз ты націснеш 2, другі 3, а трэці 9 ці зноў 2, як захочаш. Роланд крыху паразважаў, а потым кіўнуў. Я паспрабую, спадар. Спадзяюся, гэта не зойме шмат часу, бо я не бачу сэнсу ў такім занятку. Базіл незаўважна паправіў навушнік у левым вуху, пасля чаго кінуў на Роланда хуткі позірк. Голас у левым вуху прашаптаў: «Сэм». І Базіл падумаў: «Сэм». На прыладзе Роланда і на аналагічнай прыладзе Надзін загарэўся агеньчык, і абодва націснулі на нейкую з лічбаў. Так і працягвалася. 6, 2, 2, 0, 4, 3, 6, 8. Нарэшце Базіл сказаў: «Дастаткова, Роланд». Яны адлічылі бацьку Роланда 5 банкнот па $50 і ад'ехалі. Зайшоўшы ў нумар матыля, Базіл абапёрся спіною на сцяну. Расчараванне змагалася ў ім з задавальненнем. «Ну я ж табе казаў!» «Абсалютна нічога», – сказаў ён. Нулявая карэляцыя. Камп'ютар генераваў серыю выпадковых лікаў. Роланд рабіў тое ж самае, і серыі не мелі нічога агульнага. Ён нічога не змог выняць з майго мысленнага працэсу. А калі, выказала Надзін з гасаючай надзеяй, ён усё ж прачытаў твае думкі, але умела гэта схаваў. Ты і сама разумееш, што гэта не так. Калі б ён свядома нас падманваў, яго памылкі былі б занадта свядомымі. Яго несупадзенні супярэчылі б закону верагоднасці. Да таго ж ты таксама генеравала серыю лікаў, і ў цябе не было магчымасці чытаць мае думкі, а ён не мог чытаць твае. З двух бакаў яго атакавалі дзве розныя серыі лікаў, але ў абодвух выпадках мы атрымалі нулявую карэляцыю, як пазітыўную, так і негатыўную. Гэта немагчыма імітаваць. Мы павінны прызнаць неаспрэчны факт, ён не валадае дарам тэлепатыі. Удача адвярнулася ад нас. Вядома, мы будзем працягваць пошукі, але верагоднасць таго, што мы натыкнемся на нешта падобнае. Ён безнадзейна ўзняў плечыма. Роланд стаяў на двары і глядзеў услед Базіл і Надзін. Нарэшце іх машына з'ехала прэч. Ён быў напалоханы. Спачатку не пагаварылі з яго начальнікам, потым з бацькамі. Ён ужо думаў, што яго выкрылі. Але як? Не, гэта было абсалютна немагчыма. І ўсё ж чаму яны праявілі да яго такі інтарэс? Гэты тэст з наборам лікаў яго занепакоіў, хаця ён спачатку не разумеў яго сутнасці, толькі потым здагадваўся. Падобна, яны вырашылі, што ён здольны чуць чалавечыя галасы ў сябе ў галаве, і спрабавалі праверыць гэта на ліках. Зразумела, у іх нічога не атрымалася. Адкуль ён мог ведаць, што яны думаюць? Ён ніколі не ведаў, што думаюць людзі. Не ўмеў чуць іх думкі, ніколі. Роланд ціха засмяяўся. Людзі заўсёды думаюць толькі пра сябе. Чалавек вось што галоўнае, усё астатняе другаснае. А потым у яго галаве прагучаў то тонкі пранізлівы галасок. Калі. Роланд павярнуў галаву. Ён ведаў, што да яго ляціць пчала, але чуў ён не пчалу, з ім размаўляў вулей. Усё сваё жыццё ён чуў думкі пчол, а яны маглі чуць Роланда. Гэта было выдатна. Яны апылялі яго расліны, але ніколі не спажывалі іх у ежу, таму ўсё, да чаго ён дакрануўся, так цудоўна расло. Вось толькі яны хацелі большага. Хацелі мець правадыра, нехта павінен быў сказаць ім, як адсунуць чалавецтва ў бок. Роланд разважаў на гэтую тэму.
Адных пчол было мала, але што, калі пагаварыць з іншымі жывёламі? Калі навучыцца чуць іх усіх? Атрымаецца. Пчол ён чуў без цяжкасці, як і мурашак. Яны валодалі калектыўным розумам. А нядаўна ён навучыўся чуць варон. Раней ён не мог з імі размаўляць. Таксама патроху ён пачаў распазнаваць думкі хатняй жывёлы, хаця там асабліва не было чаго распазнаваць. Каты, сабакі, жукі і птушкі. Што тут можна зрабіць? Як далёка ён зможа зайсці? Настаўнік аднойчы сказаў яму, што ён не выкарыстоўвае ўвесь свой патэнцыял. Калі? Думалі пчолы. Яшчэ рана, думаў у адказ Роланд. Спачатку ён павінен дасягнуць свайго патэнцыялу. Усе грахі свету. Галоўныя галіны прамысловасці зямлі працавалі на мультывак. Велізарную вылічальную машыну, якая за 50 гадоў вырасла да неверагодных памераў і, запоўніўшы Вашынгтон з яго ваколіцамі, працягнула незлічоныя шчупальцы ў усе вялікія і малыя гарады свету. Цэлая армія дзяржаўных службоўцаў бесперапынна пастаўляла мультываку інфармацыю. Другая армія дакладняла і інтэрпрэтавала атрыманыя ад яго дадзеныя. Корпус інжынераў падтрымліваў парадак ва ўнутранай структуры машыны, а шахты і заводы працавалі да знемогі, імкнучыся, каб рэзервовыя фонды бесперабойна папаўняліся бездакорнымі запаснымі часткамі. Мультывак кіраваў эканомікай зямлі і аказваў дапамогу навуцы. І, што важней за ўсё, ён служыў даведачным цэнтрам, крыніцай любых звестак пра любога жыхара планеты. Апроча ўсяго іншага, мультывак павінен быў штодзённа апрацоўваць дадзеныя пра 4 мільярды людзей, якія насяляюць зямлю, і экстрапаляваць гэтыя дадзеныя на суткі наперад. Кожны з шматлікіх аддзелаў кантролю і кіравання атрымліваў ад мультывака звесткі, якія адпавядалі яго профілю, а пасля ўжо ў выглядзе сумарнага даклада яны паступалі ў Вашынгтон у Цэнтральны савет кантролю і кіравання. Ужо 4-й тыдзень Бернард Галімен займаў пасаду старшыні Цэнтральнага савета кантролю і кіравання. Старшыню выбіралі на год. Ён настолькі прывык да ранішніх дакладаў, што яны ўжо не палохалі яго. Як звычайна, даклад уяўляў сабою 100 папер таўшчынёй каля 15 сантыметраў. Галімен ужо ведаў, што ад яго не патрабуецца чытаць усё запар. Ні адзін чалавек не здолеў бы гэтага зрабіць. Але зазірнуць у іх было ўсё ж цікава. Як заўсёды, у дакладзе быў спіс прадказаных злачынстваў, усякага роду махлярствы, крадзяжы, парушэнні грамадскага парадку, непрадуманыя забойствы, падпалы. Галімен шукаў вачыма адзіны загаловак, які цікавіў яго, і жахнуўся. Знайшоўшы яго ў дакладзе, затым жахнуўся яшчэ больш, убачыўшы ля загалоўка лічбу 2. Так не адно, а цэлых 2 выпадкі забойства першай катэгорыі. За ўвесь час, пакуль ён быў старшынём, яму яшчэ не сустракалася 2 меркаваныя забойствы за адзін дзень. Ён ткнуў пальцам у кнопку двухбаковай унутранай сувязі і стаў чакаць, калі на экране відэафона з'явіцца гладка выгаленая твар галоўнага каардынатара. «Алі», — сказаў Галімен, — «сёння 2 забойствы першай катэгорыі. Што гэта значыць?» Узнікла нейкая незвычайная праблема. «Не, сэр». Смуглявы твар з чорнымі праніклівымі вачыма падаўся Галімену неспакойным. «У абодвух выпадках выкананне вельмі малаверагоднае». «Ведаю», — адказаў Галімен. «Я заўважыў, што верагоднасць у абодвух выпадках не перавышае 15%. Усё роўна, рэпутацыю мультывака трэба падтрымліваць. Ён фактычна ліквідаваў злачынствы, а грамадства ацэньвае гэта па колькасці забойстваў першай катэгорыі. Гэта злачынства, як вядома, найбольш эфектнае». Але Отман кіўнуў. «Так, сэр, я гэта цалкам разумею. Спадзяюся, вы разумееце таксама, што, пакуль я займаю гэтую пасаду, ніводнае падобнае забойства не павінна адбыцца. Калі праскочыць іншае злачынства, я гатовы паглядзець на гэта скрозь пальцы. Але калі хто-небудзь здзяйсніць забойства першай катэгорыі, я з вас скуру здыму. Зразумелі?» «Так, сэр». Падрабязныя аналізы патэнцыйных забойстваў ужо перададзены ў раённыя установы па месцы чаканых злачынстваў. Патэнцыйныя злачынцы і ахвяры знаходзяцца пад назіраннем. Я яшчэ раз пералічыў верагоднасць здзяйснення забойстваў. Яна ўжо зніжаецца. «Выдатна», — прамовіў Галімен і адключыўся. Ён вярнуўся да спісу, але яго не пакідала непрыемнае адчуванне, што, магчыма, ён ужыў занадта начальніцкі тон. Што ж рабіць з гэтымі пастаяннымі службоўцамі? Даводзіцца праяўляць строгасць, каб яны не падумалі, што кіруюць абсалютна ўсім, уключаючы старшыню. Асабліва Отман. Ён працуе з мультывакам з таго часу, калі абодва яны былі яшчэ зусім маладымі.
У яго такі выгляд, быццам мультывак, яго ўласнасць. Ёсць ад чаго разлівацца. Для Галімена ліквідацыя злачынства ў першай катэгорыі была пытаннем яго палітычнай кар'еры. До гэтага часу ні ў аднаго старшыні не абыходзілася без таго, каб у той ці іншы момант у якім-небудзь кутку зямлі не адбылося забойства. Папярэдні старшыня скончыў тэрмін з 8 забойствамі. На 3 больш падумаць страшна, чым пры яго папярэдніку. Галімен цвёрда вырашыў, што на яго рахунку не апынецца ніводнага. Ён будзе першым старшынём без ніводнага забойства за ўвесь тэрмін. Калі дадаць да гэтага яшчэ спрыяльную грамадскую думку, то астатнюю частку дакладу ён толькі прабег вачыма. Падлічыў на хаду, што ў спісе значылася не менш за 2000 меркаваных выпадкаў нанесення пабояў жонкам. Несумненна, не ўсе выпадкі ўдасца прадухіліць. Магчыма, 30% і будзе здзейснена. Але такіх выпадкаў станавілася ўсё менш і менш, а выканаць задуманае ўдавалася ўсё радзей і радзей. Мультывак усяго 5 гадоў таму далучыў нанясенне пабояў жонкам да ліку прадказаных злачынстваў, і далёка не кожны мужчына паспеў прывыкнуць да думкі, што, калі яму прыйдзе ў галаву збіць сваю жонку, гэта будзе вядома загадзя. Па меры таго, як гэтая думка стане ўкараняцца ў свядомасць грамадства, жонкі будуць атрымліваць усё менш удараў, а ў рэшце рэшт яны зусім спыняцца. Нанесенне пабояў можам таксама фігуравала ў дакладзе, праўда, ў невялікай колькасці. Але отман адключыўся, але працягваўся дзець, не зводзячы вачэй з экрана, на якім ужо знікла лысая галава Галімена і яго двайны падбародак. Затым перавёў позірк на свайго памочніка Рэйфа Лімі і сказаў: «Дык як жа нам быць? Не пытайце, і ён яшчэ непакоіцца з-за нейкіх 2 дробных забойстваў, калі... Мы адчайна рызыкуем, узяўшыся ўладзіць гэта самастойна, але калі мы яму скажам, яго ад лютасці хопіць удар. Гэтым выбарным дзеячам даводзіцца ўвесь час думаць пра сваю скуру. Галімен абавязкова ўмяшаецца і ўсё сапсуе. Лімі кіўнуў і прыкусіў тоўстую ніжнюю губу. Так, але што, калі мы дапусцім памылку? Гэта, ведаеце, будзе пагражаць канцом свету. Калі мы дапусцім памылку, тады якая розніца, што з намі будзе? Нас проста ўцягне ў сусветную катастрофу. І дадаў ужо бадзёра: «Чорт вазьмі, як-ніяк верагоднасць не вышэй за 12,3%. У любым іншым выпадку, акрамя магчыма забойства, мы дазволілі б верагоднасці крыху ўзрасці, перш чым прымаць нейкія меры, бо не выключана і самастойнае выпраўленне». «Відавочна на гэта спадзявацца не варта», – суха адзначыў Лімі. «Да я і не спадзяюся. Проста канстатую факт. У любым выпадку, пры той ступені верагоднасці, якая назіраецца зараз, я прапаную абмежавацца простым назіраннем. Падобныя злачынствы не задумваюцца ў адзіночку, дзе павінен быць саўдзельнік. Але мультывак нікога не назваў. Ведаю, але сё ж». Ён не скончыў фразу. Так яны сядзелі і вывучалі падрабязнасці таго злачынства, якое не было ўключана ў спіс, уручаны Галімену. Злачынства ў 100 разаў больш страшнага, чым забойства першай катэгорыі. Злачынства, на якое за ўсю гісторыю мультывака не адважыўся ні в адзін чалавек. І пакутліва думалі, як ім паступіць. Бен Меннерс лічыў сябе самым шчаслівым з усіх 16гадовых падлеткаў Балтымара. Магчыма, ён перабольшваў. Але затое, напэўна, ён быў адным з самых шчаслівых і самых узрушаных. Ён уваходзіў у жменьку тых, каго дапусцілі на галерэі стадыёна падчас урачыстага прынясення прысягі 18гадовымі. Прысягу павінен будаваць яго старэйшы брат, і іх бацькі загадзя замовілі білеты на цырымонію і дазволілі зрабіць тое ж Бену. Але, калі мультывак стаў адбіраць гасцей, як ні дзіўна, з усёй сям'і Меннерсаў яго выбар выпаў менавіта на Бена. Праз 2 гады Бену самому трэба было прысягаць, але назіраць, як гэта робіць старэйшы брат Майкл Меннерс, было амаль гэтак жа цікава. Бацькі дбайна прасочылі за працэдурай апранання Бена, каб прадстаўнік сям'і не ўдарыў тварам у бруд. Потым адправілі, забяспечыўшы уладай настаўленню для Майкла, які з'ехаў з дому некалькі дзён таму, каб прайсці папярэдні медычны і неўралагічны агляды. Стадыён знаходзіўся на ўскрайку горада. Бена, якога перапаўнівала ўсведамленне сваёй важнасці, правялі на месца. Ніжэй, рад за радам, сядзелі сотні і сотні 18гадовых хлопчыкі ўправа, дзяўчынкі ўлева, усе былі з другога акругі Балтымара. У розны час года падобныя ўрачыстасці адбываліся па ўсёй зямлі, але тут быў родны Балтымар, і, вядома, гэта самае галоўнае свята.
Недзе там унізе сядзеў і Майкл, брат Бена. Бен аглядаў поглядам патыліцы, спадзеючыся вылучыць брата. Вядома ж, яму гэта не ўдалося. Але тут на высокі подыум, усталяваны перад трыбунамі, узняўся чалавек, і Бен перастаў круціць галавой, падрыхтаваўшыся слухаць. Чалавек загаварыў: «Добрый дзень, удзельнікі урачыстасці і госці. Я Рэндальф Хоч. У гэтым годзе я адказваю за балтымарскія цырымоніі. З іх удзельнікамі я ўжо неаднаразова сустракаўся падчас медычных і неўралагічных даследаванняў. Большая частка задач выканана, але галоўнае яшчэ наперадзе. Асоба таго, хто прысягае, павінна быць зарэгістравана мультываком. Штогод гэтую працэдуру даводзіцца тлумачыць моладзі, якая дасягае паўналецця. Да гэтага часу ён звяртаўся цяпер толькі да тых, хто сядзеў перад ім, і перастаў глядзець на галерэю. Вы не былі дарослымі людзьмі, не былі асобамі ў вачах мультывака, калі толькі па нейкай асаблівай прычыне каго-небудзь з вас не вылучалі як асобу вашы бацькі ці ўрад. Да гэтага часу, калі прыходзіў час штогадовага абнаўлення інфармацыі пра насельніцтва, неабходныя звесткі пра вас давалі вашы бацькі. Цяпер прыйшоў час, калі вы павінны ўзяць гэтую абавязак на сябе. Гэта вялікі гонар, але і вялікая адказнасць. Вашы бацькі расказалі нам, у якой школе вы вучыліся, якімі хваробамі хварэлі, якія вашы звычкі, адным словам, масу падрабязнасцей. Але вы распавядзеце нам цяпер значна больш. Вашы запаветныя думкі, вашыя таемныя, нікому невядомыя ўчынкі. Спачатку гэта няпроста, нават цяжка, але гэта неабходна зрабіць. Тады мультывак зможа даць вычарпальны аналіз кожнага з вас. Мультываку будуць ясныя не толькі ўсе вашы ўчынкі і жаданні, але ён нават зможа з дастатковай дакладнасцю прадказваць многія з іх. І дзякуючы гэтаму мультывак будзе абараняць вас. Калі вам будзе пагражаць няшчасце, мультывак даведаецца пра гэта загадзя. Калі хто-небудзь задумвае супраць вас нешта кепскае, гэта стане вядома. Калі вы самі задумваеце нешта недобрае, ён таксама пра гэта даведаецца і вас спыняць своечасова, так што не ўзнікне неабходнасці прымяняць пакаранне. Маючы звесткі пра ўсіх вас, мультывак дапаможа чалавецтву кіраваць эканомікай і выкарыстоўваць законы зямлі для ўсеагульнага дабрабыту. Калі вас будзе мучыць нейкае асабістае пытанне, вы прыйдзеце з ім да мультывака, і ён дапаможа вам. Зараз вам трэба будзе запаўніць мноства анкет. Старанна абдумвайце адказы, каб яны былі як мага больш дакладнымі. Няхай вас не спыняе сорам ці асцярожнасць. Ніхто, акрамя мультывака, ніколі не даведаецца пра вашы адказы, калі толькі не давядзецца азнаёміцца з імі для таго, каб абараніць вас. Але нават тады яны стануць вядомыя толькі спецыяльным упаўнаважаным. Магчыма, вам захочацца ў нейкіх месцах схлусіць. Не рабіце гэтага. Мы ўсё адно выявім падман. Усе вашы адказы, узятыя разам, ствараць пэўную карціну. Калі некаторыя адказы будуць непраўдзівымі, яны выпадуць з агульнай карціны, мультывак выявіць гэта. Калі ўсе адказы будуць няправільнымі, атрымаецца скажонае яўленне пра чалавека, і мультывак без цяжкасцяў раскрые падман. Таму кажаце толькі праўду. Нарэшце ўсё было завершана. Запаўненне анкет, наступныя цырымоніі, прамовы. І тады Бен, стоячы на цыпачках, усё ж убачыў Майкла. Той яшчэ трымаў у руках адценне, якое было на ім падчас параду паўналецця. Браты радасна кінуліся адзін да аднаго. Павечераўшы, яны адправіліся па хуткаснай аўтастрадзе дадому, узрушаныя і захопленыя падзеямі дня. Яны зусім не былі падрыхтаваны да таго, што чакала іх дома. Абодва былі ашаломлены, калі перад уваходнымі дзвярамі іх спыніў бясстрасны малады чалавек у форме, калі іх запатрабавалі дакументы, перш чым упусціць у родны дом, калі яны убачылі бацькоў, якія выглядалі страчанымі і адзінока сядзелі ў сталовай. Джозеф Мэннерс пастарэў за адзін дзень, вочы ў яго глыбока запалі. Ён з недаўменнем паглядзеў на сыноў і сказаў: «Відавочнае пад хатнім арыштам». Бернард Галімен не стаў чытаць даклад цалкам. Ён прачытаў толькі зводку, і яна бясконца яго ўзрадавала. Для ўсіх людзей стала звыклай думка, што мультывак здольны прадказваць здзяйсненне сур'ёзных злачынстваў. Людзі ведалі, што агенты аддзела кантролю з упраўлення апынуцца на месцы злачынства раней, чым яно будзе здзейснена. Яны засваілі, што любое злачынства непазбежна пацягне за сабой пакаранне. І паступова ў іх выпрацавалася перакананне, што няма ніякіх спосабаў абхітрыць мультывак. У выніку рэдкасцю сталі нават злачынныя намеры.
Па меры таго, як злачынства задумваліся ўсё радзей, а емістаць памяці мультывака станавілася ўсё большай, да спісу прадказаных злачынстваў далучыліся і больш дробныя правіннасці, колькасць якіх таксама пачала змяншыцца. І вось нядаўна Галімен загадаў высветліць, ці здольны мультывак займацца яшчэ і праблемай прадказання захворванняў, і высветліць гэта, зразумела, павінен быў сам мультывак. Тады ўвагу лекараў можна было б звярнуць на тых пацыентаў, якім у наступным годзе пагражае небяспека захварэць на дыябет, рак ці туберкулёз. Хто папярэджаны, той узброены. Даклад быў вельмі спрыяльным. Нарэшце атрымалі спіс магчымых злачынстваў на гэты дзень. Зноў ніводнага забойства першай катэгорыі. У добрым настроі Галімен выклікаў Але Отмана. Отман, якая сярэдняя колькасць злачынстваў у штодзённым спісе за мінулы тыдзень, калі параўнаць яго з першым тыднем майго старшынства? Аказалася, што сярэдняя колькасць знізілася на 8%. Галімен адчуў сябе на 7-м небе. Ад яго гэта праўда не залежыць, але ж выбарцы гэтага не ведаюць. Ён благаслаўляў лёс за тое, што яму пашчасціла ўступіць на пасаду ў удалы час у самы росквіт дзейнасці мультывака, калі нават ад хвароб можна схавацца пад абаронай яго сябдымнага вопыту. Галімен зробіць на гэтым кар'еру. Отман паціснуў плячыма. Як бачыцца, ён шчаслівы. Калі ж мы яму ўсё раскажам, спытаў Лімі. Мы ўсталявалі назіранне за Мэнерсам, і верагоднасць узрасла, а хатні арышт даў новы скачок. Што я сам гэтага не ведаю, раздражнёна адказаў Отман. Мне невядома толькі адно. Адкуль гэта ўсё? Магчыма, як вы і меркавалі, справа ў саўдзельніках. Мэнер страпіўся, вось астатнія і разумеюць, што трэба нанесці ўдар зараз ці ніколі. Якраз наадварот. З-за таго, што адзін у нас у руках, астатнія павінны былі разбегчыся хто куды. Дарэчы, чаму мультывак нікога не назваю? Лімі паціснуў плячыма. Дык што, скажам Галімену? Пачакай яшчэ крыху. Верагоднасць пакуль 17,3%. Спачатку паспрабуем прыняць больш рашучыя меры. Элізабет Мэнер сказала малодшаму сыну: «Ідзі да сябе, Бен». Але што здарылася, ма? Перарывістым голасам спытаў Бен, засмучаны тым, што гэты цудоўны дзень завяршыўся такімі неверагоднымі падзеямі. «Прашу цябе», ён неахвотна выйшаў з пакоя, тупаючы нагамі, падніўся па лесвіцы, потым ціха спусціўся назад. А Майкл Мэнерс, старэйшы сын, новаспечаны дарослы мужчына і надзея сям'і, паўтарыў тым жа тонам, што і брат. Што здарылася? Джо Мэнерс адказаў яму: «Бог сведка, сыне мой, не ведаю. Я не зрабіў нічога кепскага. Вядома, не зрабіў». Майкл здзіўлені зірнуў на свайго слабага рахманага бацьку. «Яны, напэўна, з'явіліся сюды з-за таго, што ты нешта задумаў». «Нічого я не задумваў. Тут умяшалася абураная місіс Мэнерс. Пра што яму трэба было думаць, каб заваралася такое?» Яна павяла рукой, паказваючы на ланцуг ахоўнікаў вакол дома. «Калі я была маленькай, памятаю, бацька маёй сяброўкі служыў у банку. Аднойчы яму патэлефанавалі і сказалі не чапаць грошай. Ён так і зрабіў. Грошай было $50,000. Ён зусім іх не браў, толькі разважаў, не ўзяць ці». У тыя часы ўсё адбывалася не так ціха, як цяпер. Гісторыя выйшла вонкі, і я таксама пачула пра яе. Але я хачу сказаць вось што, працягвала Яна, заламваючы рукі, тады гаворка ішла пра 50 000. $50,000. І тым не менш, яны ўсяго толькі патэлефанавалі таму чалавеку. Адзін тэлефонны званок, і ўсё. Што ж такое мог задумаць ваш бацька, дзеля чаго варта было б прысылаць больш за 10 ахоўнікаў і заляваць наш дом ад усяго свету? У вачах Джо Мэнерса застыла боль. Ён прамовіў: «Клянуся вам, у мяне і ў думках не было ніякага злачынства, нават самага нязначнага». Майкл, напоўнены свядомасцю сваёй набытай мудрасці дарослага чалавека, сказаў: «Магчыма, тут нешта падсвядомае, тата. Мабыць, ты затаіў злобу супраць свайго начальніка. І таму хачу яго забіць? Не, і яны не кажуць, у чым справа, тата». «Не кажуць», зноў умяшалася маці. «Мы пыталіся. Я сказала, што адным сваім прысутнасцю яны губяць нас у вачах грамадства. Яны маглі б хаця б сказаць, у чым справа, каб мы змаглі сябе абараняць, растлумачыць. А яны не кажуць, не кажуць». Майкл стаяў, шырока раставіўшы ногі, засунуўшы рукі глыбока ў кішэні. Ён з непакоем сказаў: «Слухай, мультывак ніколі не памыляецца». Бацька бездапаможна апусціў руку на падлакотнік канапы. «Кажу табе, я не думаю ні пра якое злачынства». Дзверы адчынілася без стуку, і ў пакой энергічным, упэўненым крокам увайшоў чалавек у форме. Яго твар быў халодны і афіцыйны. «Вы Джозеф Мэнерс?» Джо Мэнерс падняўся.
Так, што вы яшчэ ад мяне хочаце? Джозеф Меннерс па распараджэнні ўрада, вы арыштаваныя, і ён паказаў пасведчанне афіцера аддзела кантролю і кіравання. Я вымушаны папросіць вас прайсці са мной. Але чаму? Што я зрабіў? Я не паўнаважаны абмеркаваць гэтае пытанне. Дапусцім нават, што я задумаў злачынства. Нельга арыштаваць толькі за адну думку пра яго. Для гэтага я павінен сапраўда здзейсніць злачынства. Інакш арыштаваць нельга. Гэта супярэчыць закону. Аднак агент заставаўся глухім да ўсіх аргументаў. Вам давядзецца прайсці са мной. Місіс Меннерс закрычала і, упаўшы на канапу, істэрычна заплакала. У Джозефа Меннерса не хапіла смеласці аказаць прамое супраціўленне агенту. Гэта азначала парушыць законы, якім яго навучалі ўсё жыццё. Але ўсё ж ён пачаў супраціўляцца, і афіцеру давялося, ужыўшы сілу, цягнуць яго за сабой. Голас Меннерса быў чутны нават за дзвярыма. «Скажыце мне, у чым справа? Толькі скажыце, калі б я ведаў, гэта забойства. Скажыце, мяркуюць, што я задумваю забойства». Дзверы зачынілася. Пабылелы Майкл Меннерс зусім па-дзіцячаму, разгублена паглядзеў спачатку на дзверы, а потым на плачучую маці. Стоячы за дзвярамі, Бен Меннерс раптам адчуў сябе галавой сям'і і рашуча сціснуў вусны, цвёрда ведаючы, як яму трэба паступіць. Калі мультывак адбірае, то ён можа і даваць. Толькі сёння Бен прысутнічаў на ўрачыстасці. Ён чуў, як той чалавек Рэндальф Хоч расказваў пра мультывак і пра тое, што ён можа рабіць. Ён аддае загады ўраду і ў той жа час не ігнаруе простых людзей і дапамагае ім, калі яны звяртаюцца да яго па дапамогу. Кожны можа прасіць з дапамогі мультывака, а кожны гэта значыць і Бен. Ні маці, ні Майкл не стрымаюць яго. У яго ёсць трохі грошай з тых, што яму далі на сённяшняе свята. Калі пазней яны зразумеюць, што яго няма і будуць хвалявацца, ну што ж, нічога не зробіш. Цяпер для яго на першым месцы бацька. Ён выйшаў праз чорны ход. Каравульны каля дзвярэй праверыў дакументы і прапусціў яго. Гарольд Куімбі кіраваў сектарам скаргаў на балтымарскай падстанцыі мультывака. Гэты аддзел грамадзянскай службы Куімбі лічыў самым важным. З аднаго боку, ён, магчыма, меў рацыю. У любым выпадку, калі Кімбі разважаў на гэтую тэму, амаль ніхто не мог заставацца абыякавым. Па-першае, як сказаў бы Кімбі, мультывак, па сутнасці, уварваўся ў прыватнае жыццё людзей. Трэба прызнаць, што за апошнія 50 гадоў думкі і матывы чалавека больш не належаць толькі яму. У яго душы няма такіх тайнікаў, якія можна было б схаваць, але чалавецтву патрэбна нешта ўзамен страчанага. Вядома, мы жывем у матэрыяльным дабрабыце, супакоі і беспецы, але ўсё ж гэтыя даброты нешта абязлічанае. Кожны мужчына, кожная жанчына маюць патрэбу ў нейкай асабістай узнагародзе за тое, што яны даверылі мультываку свае таямніцы, і ўсе атрымліваюць гэтую ўзнагароду. Бо кожны мае доступ да мультывака, якому можна свабодна даверыць усе асабістыя праблемы і пытанні без усялякага кантролю і перашкод, і літаральна праз некалькі хвілін атрымаць адказ. У любы патрэбны момант у гэтую сістэму пытанняў і адказаў уцягваліся 5 мільёнаў ланцугоў з квадрыльёна ланцугоў мультывака. Магчыма, адказы і не заўсёды былі абсалютна дакладнымі, але яны былі найлепшымі з магчымых. І кожны, хто пытаўся, ведаў, што гэта найлепшы магчымы адказ і цалкам на яго абапіраўся. А гэта было галоўнае. Адстаяўшы ў павольнай чарзе, на твары кожнага мужчыны і кожнай жанчыны адлюстравалася надзея, змешаная са страхам ці з хваляваннем, ці нават з болем, а заўсёды па меры набліжэння да мультывака надзея перамагала. Бен нарэшце падышоў да Кімбі. Не падымаючы вачэй, Кімбі ўзяў процягнуты яму запоўнены бланк і сказаў «Кабіна 5Б». Тады Бен спытаў «А як задаваць пытанне, спадар?» Кімбі з некаторым здзіўленнем падняў галаву. Падлеткі, як правіла, не карысталіся службай мультывака. Ён добразычліва сказаў «Даводзілася калі-небудзь рабіць гэта, сынок?» «Не, спадар». Кімбі паказаў мадэль, што стаяла ў яго на стале. «Там будзе такая штука. Бачыш, як яна працуе?» Дакладна, як пісьмовая машынка. Нічога не піша ад рукі, карыстай з клавішамі, а цяпер ідзі ў кабіну 5Б. Калі спатрэбіцца дапамога, проста націсні чырвоную кнопку. Направа, сынок, па гэтым праходзе. Ён сачыў за хлопцам, пакуль той не знік, потым усміхнуўся. Яшчэ ж не было выдку, каб каго-небудзь не дапусцілі да мультывака. Вядома, заўсёды знаходзяцца людзі, якія задаюць недалікатныя пытанні пра жыццё сваіх суседзяў або пра розныя вядомыя асобы. Хлапчукі з каледжаў спрабуюць перахітрыць выкладчыкаў або лічаць даволі дасціпным ашаламіць мультывак.
паставіўшы перад ім парадокс. Расела пра мноства ўсіх мностваў, якія не змяшчаюць саміх сябе ў якасці свайго элемента. Але мультывак можа справіцца з усім гэтым сам. Дапамога яму не патрэбна. Акрамя таго, усе пытанні і адказы рэгіструюцца і дадаюцца да сукупнасці звестак пра кожнага асобнага чалавека. Любое, нават самае пушлае ці самае дзёрзкае пытанне, паколькі яно адлюстроўвае індывідуальнасць таго, хто пытаецца, ідзе на карысць, дапамагаючы мультываку пазнаваць чалавецтва. Падышла чарга пажылой жанчыны, знесіленай, касцістай, з напалоханым выразам вачэй, і Квімбі заняўся ёй. Але Отман мерыў крокамі свой кабінет, з адчаем уціскаючы абцасы ў дыван. Верагоднасць усё яшчэ расце. Ужо 22,4%. Чортаўская праклён. Джозеф Меннерс арыштаваны і ізаляваны, а верагоднасць усё падымаецца. Ён увесь абліваўся потам. Лімі адвярнуўся ад відэафона. Прызнанне дагэтуль не атрымана. Цяпер Меннерс праходзіць псіхалагічныя выпрабаванні, але ніякіх прыкмет злачынства няма. Падаецца, што ён кажа праўду. Выходзіць, мультывак сышоў з розуму, абурыўся Отман. Зазваніў іншы апарат. Отман з палёгкай сустрэў гэты перапынак. На экране з'явіўся твар агента аддзела кантролю і кіравання. «Сэр, будуць нейкія новыя распараджанні адносна Меннерсаў. Ці ім па-ранейшаму можна прыходзіць і сыходзіць? Што значыць па-ранейшаму?» У першападковых інструкцыях гаворка ішла толькі пра хатні арышт Джозефа Меннерса. Астатнія члены сям'і не згадвалися, сэр. Дык пашырце загад на астатніх да атрымання іншых інструкцый. Тут ёсць некаторыя ускладнення, сэр. Маці і старэйшы сын патрабуюць звестак пра малодшага сына. Ён знік, і яны сцвярджаюць, што яго арыштавалі. Яны хочуць ісці ў галоўнае ўпраўленне, каб даведацца. Отман насупіўся і прамовіў амаль шэптам. «Малодшы сын, колькі яму гадаў?» 16, сэр. 16, і ён знік. Дзе ён знаходзіцца, невядома. Яму дазволілі пакінуць дом, сэр, паколькі не было загаду затрымаць яго. Чакайце каля апарата. Отман, не адключаючы сувязі, выключыў экран. Раптам ён абедзвюма рукамі схапіўся за галаву і застагнаў. «Ідыёт, які ідыёт!» Лімі разгубіўся. «Што за чорт? У арыштаванага ёсць 16-гадовы сын», выціснуў сябе Отман. А гэта значыць, што сын, як непаўналетні, яшчэ не зарэгістраваны мультывакам асобна, а толькі разам з бацькам, у бацькоўскіх дакументах. Ён з лютасцю паглядзеў на Лімі. Кожны чалавек ведае, што да 18 гадоў падлеткі самі не запаўняюць анкеты для мультывака. Гэта робяць за іх бацькі. Хіба я пра гэта не ведаю? Хіба вы пра гэта не ведаеце? Вы хочаце сказаць, што мультывак меў на ўвазе не Джо Меннерса. Мультывак меў на ўвазе малодшага сына, а цяпер хлопец знік. Вакол дома стаіць сцяна з нашых агентаў, а ён спакойна выходзіць з дому і адпраўляецца. Вы ведаеце, па якім дзеле? Ён рэзка павярнуўся да відэафона, да якога ўсё яшчэ быў падключаны агент аддзела кантролю і кіравання. Хвілінная перадышка дазволіла Отману ізаць сябе ў рукі і прыняць упэўнены, спакойны выгляд. Не было патрэбы закочваць істэрыку перад агентам, хоць Отману магчыма і карысна было б даць волю бурапенню ўнутры. Ён сказаў: «Усталюйце, дзе знаходзіцца малодшы сын. Пашліце ўсіх сваіх людзей. Калі спатрэбіцца, прыцягніце ўсіх жыхароў акругі. Я дам адпаведныя загады. Вы абавязаны во што б там ні стала знайсці хлопца». «Слухаю, сэр», адключыўшыся, Отман загадаў. «А цяпер праверце верагоднасць, Лімі». Праз некалькі хвілін Лімі сказаў: «Знізілася да 19,6. Знізілася». Отман уздыхнуў з палёгкай. «Нарэшце мы на правільным шляху». Бен Меннерс сядзеў у кабіне 5Б і павольна стукаў. «Мене завуць Бенджамін Меннерс, мой нумар МБ 723120. Мой бацька, Джозеф Меннерс, арыштаваны, але мы не ведаем, якое злачынства ён задумвае, як мы можам дапамагчы яму». Ён скончыў і стаў чакаць. У свае 16 гадоў ён ужо разумеў, што дзесьці там, унутры, яго словы цыркулююць па ланцугах найскладанейшай з сістэм, калі-небудзь створаных чалавекам, разумеў, што трыльён дадзеных сольецца ў адзінае цэлае, з якога мультывак здабудзе найлепшы адказ і такім чынам дапаможа Бену. Машына шчоўкнула, з яе выпала картка, доўгі адказ. Пачыналася яна так: «Неадкладна адпраўляйся хуткасным транспартам у Вашынгтон. Сядзі на Канектыкут-авеню. Там убачыш будынак, знайдзі спецыяльны ўваход з надпісам «Мультывак», дзе стаіць вартавы. Скажы вартавому, што ты пасыльны да доктара Трамбула, ён прапусціць цябе. Аказаўшыся ў калідоры, ідзі па ім, пакуль не апынешся каля невялікіх дзвярэй з таблічкай
Унутраныя памяшканні. Уваходзь і скажы людзям, якія там будуць, данясенне доктару Трамбулу. Цябе прапусцяць. Ідзі проста. І далей. Бен пакуль не разумеў, якое там мае дачыненне да яго пытання, але ён безмежна давяраў мультываку. І ён кінуўся бегчы да Вашынгтонскай аўтастрады. Пошукі Бена Менерса прывялі агентаў аддзела кантролю і кіравання на балтымарскую станцыю мультывака праз гадзіну пасля таго, як Бен яе пакінуў. Гарольд Кімбі разгубіўся, апынуўшыся ў цэнтры ўвагі столькіх важных асоб, і ўсё з-за 16гадовага хлопца. Так, хлопец тут быў, пацвярдзіў ён, але куды ён знік, невядома. Я ж не мог ведаць, што яго шукаюць. Мы прымаем усіх, хто прыходзіць. Так, вядома, запіс пытання і адказу можна атрымаць. Амаль не паглядзеўшы на запіс, яны, не губляючы часу, перадалі яго па тэлевізары ў цэнтральнае ўпраўленне. Отман прачытаў яго, закінуў вочы і страціў прытомнасць. Яго хутка прывялі, і ў сябе ён сказаў слабым голасам: «Хлопца трэба перахапіць. Зрабіце для мяне копію адказу мультывака. Болей цягнуць нельга, я мушу неадкладна звязацца з Галіменам». Бернард Галімен ніколі не бачыў Алі Отмана такім узбуджаным. І цяпер, зірнуўшы ў вар'яцкія вочы каардынатара, ён адчуў, як па яго спіне прыбег халодны пот. Ён прамармытаў, заікаючыся: «Што вы хочаце сказаць? Што можа быць горшым за забойства?» «Значна горш за простае забойства», Галімен пабяліў. «Вы маеце на ўвазе забойства аднаго з важных дзяржаўных дзеячаў». «А што, калі гэта я сам?» – прамільгнула яго ў галаве. Отман кіўнуў. «Не проста аднаго з дзеячаў, а сама галоўнава. Няўжо генеральнага сакратара?» – прашептаў у жаху Галімен. «Горш, незмерана горш. Гаворка ідзе пра знішчэнне мультывака». «Што? Упершыню ў гісторыі мультывак далажыў, што яму самому пагражае небяспека. Чаму ж мяне адразу не паставілі ў вядомасць?» Отман выкруціўся напалову праўдзівай прычынай. «Выпадак беспрэцэдэнтны, сэр. Мы вырашылі расследаваць справу, перш чым уключыць яе ў даклад. Але цяпер мультывак, вядома, у бяспецы. Ён жа ў бяспецы? Верагоднасць небяспекі знізілася ніжэй за 4%. Зараз я чакаю новага паведамлення». «Данясенне доктару Трамбулу», – сказаў Бен Менерс чалавеку на высокім табурэце, які з захапленнем працаваў, сядзячы перад велізарнай кансоллю, якая нагадвала ў некалькі разаў павелічаны пульт кіравання стратакрэйсера. «Валі, Джым», – адказаў чалавек, – «рухайся». Бен зірнуў на інструкцыю і паспяшаўся далей. Нарэшце, у той момант, калі ў адным з індыкатараў загарыцца чырвонае святло, Бен знойдзе непрыкметны рычажок і перамясціць яго ўніз. Ён пачуў за спіной узбуджаны голас, затым яшчэ адзін, і раптам яго схапілі пад рукі і за ногі, паднялі, і мужчынскі голас сказаў: «Паехалі, сынок». Твар Алі Отмана зусім не праясніўся пры навіне, што хлопца злавілі, але Галімен з палёгкай заўважыў: «Раз хлопец у нашых руках, мультывак у бяспецы». «Пакуль што». Галімен прыклаў трымячую руку да ілба. «Якія палову гадзіны я перажыў? Вы ўяўляеце сабе, што было б, калі б хоць на кароткі час мультывак выйшаў з ладу? Крах урада, заняпад эканомікі? Гэта была б катастрофа страшнейшая за...» Ён рэзка павярнуў галаву. «Чаму вы сказалі пакуль што? Гэты хлопец Бен Менерс не збіраўся шкодзіць мультываку. Ён і яго сям'я павінны быць вызвалены, і ім давядзецца выплаціць кампенсацыю за памылковы арышт. Хлопец выконваў інструкцыі мультывака толькі таму, што хацеў дапамагчы свайму бацьку, і ён гэтага дасягнуў. Яго бацька ўжо вызвалены. Няўжо вы хочаце сказаць, што мультывак свядома прымусіў хлопца адзёрнуць рычаг, і пры гэтым немінуча павінна было згарэць столькі ланцугоў, што на рамонт пайшоў бы цэлы месяц? То бок, мультывак быў гатовы знішчыць сябе дзеля вызвалення аднаго чалавека? Горш, сэр. Мультывак не толькі даў такія інструкцыі, але ён выбраў менавіта сям'ю Менерсаў, таму што Бен Менерс быў вельмі падобны на пасыльнага доктара Трамбула і мог бесперашкодна пранікнуць да мультывака. Што значыць, выбраў менавіта гэтую сям'ю? Справа ў тым, што хлопец ніколі б не пайшоў са сваім пытаннем да мультывака, калі б яго бацьку не арыштавалі. Бацьку не арыштавалі б, калі б мультывак не абвінаваціў яго ў злачынных намерах супраць самога мультывака. Уласныя дзеянні мультывака далі штуршок падзеям, якія амаль прывялі да яго гібелі. Але ў гэтым няма ніякага сэнсу, малітоўным голасам прамавіў Галімен. Ён адчуваў сябе маленькім і бездапаможным, ён быццам стаяў на каленях перад Отманам, молячы гэтага чалавека, які амаль усё жыццё правёў з мультывакам, супакоіць яго, Галімена.
Але Отман не стаў гэтага рабіць, ён сказаў: «Наколькі я ведаю, гэта першая падобная спроба з боку мультывака. У нейкай ступені ён усё прадумаў нядрэнна, удала выбраў сям'ю. Немажліва, не зрабіў адрознення паміж бацькам і сынам, каб збіць нас з толку. Аднак у гэтай гульні ён яшчэ навічак. Ён не здолеў абысці ўстаноўленыя ім жа правілы, таму паведамляў, што верагоднасць яго гібелі расце з кожным зробленым намі няправільным крокам. Ён не змог схаваць адказ, які даў хлопцу. У будучыні ён, верагодна, навучыцца падманваць. Навучыцца хаваць адны факты, не будзе рэгістраваць іншыя. Пачынаючы з гэтага дня, кожная яго інструкцыя можа ўтрымліваць у сабе насінне яго гібелі. Мы пра гэта не даведаемся. Як бы мы не былі насцярожаны, урэшце мультывак даб'ецца свайго. Мне здаецца, містер Галімен, вы будзеце апошнім старшынёй гэтай арганізацыі. Галімен у шаленстве стукнуў кулаком па сталі. Але чаму, чорт вазьмі? Што з ім не так? Няўжо яго нельга выправіць? Нібыта, адказаў Отман з нейкай безнадзейнасцю ў голасе. Я ніколі раней пра гэта не думаў, проста не было выпадку. Але цяпер мне здаецца, што мы падышлі да канца, бо мультывак стаў занадта дасканалым. Ён стаў настолькі складаным, што здольны думаць і адчуваць як чалавек. Вы сышлі з розуму. Але нават калі і так, што з гэтага? Вось ужо больш за 50 гадоў мы складаем на мультывак усе чалавечыя беды. Мы прымушаем яго клапаціцца пра нас, пра ўсіх разам і кожнага асобна. Навязваем яму свае таямніцы. Бясконца просім адвесці схаванае ў нас зло. Усе мы ідзём да яго са сваімі праблемамі, з кожным разам павялічваючы яго цяжар. А цяпер мы яшчэ задумалі ўскласці на яго цяжар чалавечых хвароб. Отман змоўк на хвіліну, потым успыхнуў. Містер Галімен, мультывак нясе на сваіх плячах усе грахі свету, ён стаміўся. Бздура, сапраўдная бздура, прамурмытаў Галімен. Хочаце, я вам нешта пакажу. Давайце я праверу сваю здагадку. Дазвольце мне скарыстацца сувязю з мультывакам проста ў вашым кабінеце. Навошта? Я задам яму пытанне, якога ніхто да мяне не задаваў. А гэта яму не пашкодзіць. Галімен быў у паніцы. Не проста ён скажа нам тое, што мы хочам ведаць. Старшыня вагаўся. Потым сказаў: «Давайце». Отман падышоў да апарата, што стаяў на стале ў Галімена. Яго пальцы упэўнена выстукалі пытанне: «Мультывак, што ты сам больш за ўсё жадаеш у свеце?» Паўза паміж пытаннем і адказам цягнулася балюча доўга. Отман і Галімен затаілі дыханне, і вось пачулася шчоўканне, выпала картка. Маленькая картка, на якой выразнымі літарамі было напісана «Я хачу памерці». Апошняе пытанне. Упершыню апошняе пытанне было зададзена на палаву ў жарт 21 мая 2061 года, калі чалавецтва вступіла ў новую эру, цалкам авалодаўшы энергіяй свайго светача. Пытанне ўзнікла ў выніку 5-доларовай спрэчкі, заключанага паміж кактэйлямі. Сітуацыя была такая. Александр Адел і Бертран Лупау былі сярод тых, хто служыў мультываку і былі яго вернымі і адданымі слугамі. Яны ведалі, наколькі чалавек увогуле можа ведаць, што хаваецца за халодным, мігатлівым абліччам гэтага гіганцкага камп'ютара, абліччам, якое распасціралася на цэлыя мілі. Яны мелі, прынамсі, цьмянае ўяўленне пра агульны план усіх гэтых мэтаў і рэле, што ўтваралі такую складаную канструкцыю, што нават ужо мінулі часы, калі адзін чалавек мог ахапіць яе цэласны вобраз. Мультывак быў машынай самаарганізаванай і саманавучальнай. Так і мусіла быць, бо не існуе чалавека, які мог бы навучыць і арганізаваць яго з належнай дакладнасцю і хуткасцю. Таму да інтэлектуальных працэсаў мультывака Лупау і Адел мелі вельмі ускоснае дачыненне. Але тое, што ім было даручана рабіць, яны выконвалі са стараннасцю. Яны падсоўвалі мультываку інфармацыю, прыстасавалі даныя і пытанні да яго ўнутранай мовы і расшыфравалі атрыманыя адказы. Відавочна, яны, як і многія іншыя іх калегі, мелі поўнае права на адбліск з'яючай славы мультывака. Дзесяцігоддзямі мультывак дапамагаў людзям канструяваць ракеты і разлічваць траекторыі, па якіх чалавецтва змагло дасягнуць месяца, Марса і Венеры. Але потым Зямля вычарпала свае рэсурсы і ўжо не магла дазволіць сабе раскошу касмічных падарожжаў. Для далёкіх падарожжаў было трэба шмат энергіі, і хоць Зямля навучылася выкарыстоўваць свой вугаль і уран вельмі эфектыўна, запасы і таго і другога былі абмежаваны і даволі сціплыя. Удасканальваючыся ў працэсе саманавучання, мультывак урэшце змог знайсці рашэнне гэтай задачы і задаволіць фундаментальную патрэбу чалавецтва ў энергіі. 21 мая 2001 года
Тое, што лічылася да гэтага тэорыяй, стала рэальнасцю. Зямля навучылася захоўваць, транспартаваць і выкарыстоўваць прамую сонечную энергію ва ўсепланетным маштабе. Яна адмовілася ад ядзерных і цеплавых электрастанцый і падключылася да кольца невялікіх, не больш за мілю ў дыяметры геліастанцый, якія круціліся вакол зямлі на паўдарозе да месяца. Тыдня было недастаткова, каб улягліся жарсці і ўсеагульнае захапленне ад такога важнага падзеі, і Адэл з Лупавым былі вымушаныя проста ўцячы са свайго паста, стомленыя увагай грамадства, каб сустрэцца ў адасобленым куточку. Там, дзе на іх ніхто не глядзеў бы, у пустой падземнай камеры, за сцэнамі якой цягнуліся міліправадаў, якія замянялі мультываку нервы. Мультывак таксама заслугоўваў адпачынку за сваё адкрыццё, і яго служкі цалкам падзялялі гэтае меркаванне. Натуральна, яны зусім не збіраліся яго турбаваць. Яны ўзялі з сабой бутальку віскі, і адзіным жаданнем абодвух было расслабіцца ў лінівых, неспешных размовах. «Калі задумацца, гэта сапраўды ўражвае», – сказаў Адэл. На яго шырокім твары ляжала печатка стомленасці, і ён піў сваю порцыю праз саломінку, задумана косячы вочы накруцяцца ў шклянцы кубікі лёду. «Уся энергія вакол нас цяпер наша. Яе дастаткова, каб імкненна ператварыць зямлю ў расплаўленую кулю, і ўсё роўна яе застанецца столькі, што страту ніхто не заўважыць. Уся энергія, якую мы можам выкарыстоўваць, наша. З гэтага моманту і назаўжды, і навякі вечныя». Лупаў пахітаў галавой. Ён меў звычку так рабіць, калі хацеў запярэчыць, а цяпер он якраз і збіраўся запярэчыць, хаця б таму, што была яго чарга ісці па лёд. Зусім не навекі вечнае, запярэчыў ён. Не менавіта на вечнасць. Пакуль сонца не згасне. Гэта не вечнасць. Гэта канкрэтны канчатковы тэрмін. Ну, добра, мільярды і мільярды гадоў. Магчыма, 20 мільярдаў. Цябе гэта задавальняе. Лупаў правёў рукой па валасах, быццам упэўніваючыся, што ён існуе на самай справе, сядзіць і п'е свой кактэйль. 20 мільярдаў гадоў – гэта яшчэ не вечнасць. Так, але на наш век хопіць, ці не так? На наш век хапіла бы добра. Затое цяпер мы можам пабудаваць індывідуальны карабель для падарожжай па сонечнай сістэме і мільёны разаў злятаць на ім на месяц і назад, не турбуючыся пра запраўку палівам. На вугалі і ўране гэтага не дасягнуць. Спытай у мультывака, калі мне не верыш. Навошта мне яго пытацца, я і сам ведаю. Тады перастань сумнявацца ў дасягненні мультывака, сказаў Адэл, пачынаючы нервавацца. Ён зрабіў вялікую справу. А хто гэта адмаўляе? Я толькі кажу, што сонца не вечнае, і нічога больш. Нам гарантавана, скажам, 20 мільярдаў гадоў, а што потым? Лупаў указаў на суразмоўцу не вельмі ўпэўненым жэстам. І не кажы мне казкі, што мы перабярэмся да іншага сонца. Яны маўчалі некалькі хвілін, Адэл павольна смактаў свой кактэйль. Лупаў сядзеў з заплюшчанымі вачыма. Яны расслабляліся. Потым Лупаў рэзка адкрыў вочы. Ты, напэўна, думаеш, што мы паляцім да іншага сонца, калі з нашым будзе скончана? Я ні пра што не думаю. Думаеш. Уся праблема ў тым, што ты не дужа ў логіцы. Ты падобны на хлопца, а не памятаю, з якой гісторыі. Ён трэпіў пад праліўны дождж і схаваўся ад яго ў гаі. Стаў пад дрэва і стаяў, не клапуцячыся пра тое, што калі крона прамокне і пачне працякаць, ён зможа перайсці пад іншае дрэва. Я ўжо ўсё зразумеў, адказаў Адэл. Не крычы. Калі сонца згасне, іншых зорак таксама ўжо не будзе. Вось менавіта, прабурчаў Лупаў. Усе зоркі нарадзіліся ў адным касмічным выбуху, якім бы ён ні быў, і павінны скончыць свой шлях практычна адначасова, то бок па касмічных мерках. Вядома, адны згаснуць раней, іншыя пазней. Я лічу, што чырвоныя гіганты не працякнуць і сотні мільёнаў гадоў. Сонца, дапусцім, праіснуе 20 мільярдаў гадоў, а карлікі, на наша шчасце, магчыма, пратрымаюцца яшчэ сотні мільярдаў. Але возьмём трыльён гадоў, і што мы ўбачым? Цэмбру, максімальны ўзровень энтрапіі, цеплавую смерць. Я ведаю ўсё пра энтрапію, горка сказаў Адэл. Верым, чорт вазьмі, я ведаю не менш за цябе. Тады ты павінен ведаць, што адзін цудоўны дзень усё загінуць. А хто спрачаецца, што не? Ты спрачаешся, бледны нешчасны. Ты сказаў, што цяпер у нас столькі энергіі, што хопіць на вякі вечныя. Ты так і сказаў, на вякі вечныя. Цяпер чарга Адэла была не пагадзіцца. А мы з часам нешта прыдумаем, каб усё аднавіць. Ніколі. Чаму? Калі-небудзь. Ніколі. Спытай мультывака. Ты спытай. Прапаную заклад на $5, што гэта немагчыма. Адэл быў ужо дастаткова п'яны, каб прыняць заклад,
Але ў той жа час ён быў яшчэ дастаткова цвярозы, каб скласці неабходную паслядоўнасць сімвалаў і аператараў, якая ў перакладзе на чалавечую мову была б эквівалентная пытанню. Ці зможа чалавецтва зноў прымусіць сонца свяціць, калі яно пачне паміраць ад старасці? Або, сфармуляваўшы карацей, як паменшыць энтрапію ва ўсім сусветце? Мультывак праглынуў пытанне і сціх. Агеньчыкі на панелях перасталі мігаць, заціхла звыклае шчолканне рэле. Мультывак занурыўся ў глыбокія разважанні. Потым, калі зненацку спалоханыя служкі ўжо не маглі далей стрымліваць дыханне, пульт ажыў, і на экране высвяцілася фраза «Недастаткова даных для сумленнага адказу». «Заклад не адбыўся», – прашептаў Лупаў. Яны хутка дапілі рэшткі віскі і пайшлі сваёй дарогай. На наступны дзень абодва пакутавалі ад галаўнога болю і агульнай слабасці, і пра эпізод з удзелам мультывака не ўзгадвалі. Джерад, Джерадзіна і Джерадэты, першая і другая, назіралі за зорнай карцінай на відэаэкраны. Пераход праз гіперпрастору ў сваёй пазачасавай фазе падыходзіў да канца. Нарэшце аднастайнае міфцэнне, якое замяняла зоркі, саступіла месца адзінаму яркаму прывіднаму дыску, што дамінаваў у цэнтры экрана. «Гэта Х-23», – няпэўна сказаў Джерад. Яго тонкія рукі былі сціснутыя за спіной, а пальцы пабялелі. Абедзве дзяўчынкі, маленькія Джерадэты, упершыню ў жыцці здзяйснілі падарожжа праз гіперпрастору і упершыню адчулі характэрнае дзіўнае пачуцце, быццам свядомасць вывярнулася на выварат. Яны разрадзіліся бессэнсоўным хіхіканнем і пачалі ганяцца адна за адной вакол сваёй маці. «Мы дабраліся да Х-23, мы дабраліся да Х-23». «Ціха, дзеці», – строга сказала Джерадзіна. «Ты ўпэўнены, Джерад? А якія тут могуць быць сумневы?» – спытаў Джерад. Мімаволі, зірнуўшы на бясформенны металічны выступ пад самым столю. Ён праходзіў уздоўж усяго адсека і цягнуўся далей праз перагародкі і іншыя адсекі па ўсім караблі. Джерад мала што ведаў пра гэтую металічную штуковіну, акрамя таго, што яна называецца мікровак. Што яму можна задаваць любыя пытанні, якія толькі прыйдуць у галаву. Што ён вядзе карабель да загадзя вызначанай мэты, кантралюе паступленыя энергіі з субгалактычных сілавых станцый і разлічвае скачкі праз гіперпрастору. На долю самога Джерада і яго сям'і заставалася толькі пасіўнае назіранне і чаканне прыбыцця да мэты. У камфартабільных каютах карабля гэты працэс не быў цяжкім. Хтосьці калісьці казаў Джераду, што «ак» у канцы слова «мікровак» на старажытнай англійскай мове азначае скарочаны аналагавы камп'ютар, але й гэта інфармацыя па сутнасці яму не була патрэбная. Вочы Джерадзіны набрынялі слязамі. «Нічога не магу з сабой зрабіць. Так дзіўна пакідаць нашу зямлю». «Боже мой, але чаму?» – усклікнуў Джерад. «Там у нас больш нічога не засталася. А на Х-23 у нас будзе ўсё. Мы там не будзем адны, і нам нават не давядзецца ўдаваць з сябе піянераў. На планеце ўжо жыве 1 мільён чалавек. І я думаю, што ўжо нашы праўнукі таксама паядуць шукаць сябе новы свет, бо гэты да таго часу будзе перапоўнены». Памаўчаўшы, ён дадаў: «Усё ж такі гэта здорава. Камп'ютары разлічваюць новыя маршруты па меры росту чалавецтва. Я ведаю», – сказала Джерадзіна з няшчасным тонам. «Наш мікровак, самы лепшы мікровак. Лепшы ў свеце мікровак». «Я таксама так думаю», – сказаў Джерад і пагладзіў яе па валасах. Гэта сапраўды было так, і Джерад быў рады мець уласны мікровак і рады, што нарадзіўся менавіта ў гэты благаславёны час і ні ў які іншы. У час ягоных продкаў адзінымі камп'ютарамі былі гіганцкія электронныя машыны, якія займалі плошчу ў добрыя сотні квадратных міляў. На кожнай планеце меўся адзін такі. Іх называлі планетнымі акамі. Яны пастаянна павялічваліся ў памерах на працягу тысячагоддзяў, а затым нарэшце прыйшоў час удасканалення развіцця ўглыб. Спачатку замест транзістараў з'явіліся інтэгральныя схемы, затым малекулярныя плёнкі, пасля крышталі, і нават самы вялікі планетны экака цяпер мог умясціцца ў трюм касмічнага карабля. Джерад адчуў гонар, які заўсёды адчуваў пры думцы, што яго асабісты мікровак значна больш складаны, надзейны і дасканалы, чым нават старажытны мультывак, які паводле паданняў пакарыў сонца і вырашыў праблему перамяшчэння ў гіперпрасторы, адкрыўшы тым самым шлях да зорак. «Так шмат зорак, так шмат планет», – уздыхнула Джерадзіна, занятая сваімі думкамі. «І, напэўна, людзі вечна будуць перасяляцца з планеты на планету, як і цяпер». «Не вечна», – сказаў Джерад з усмешкай. «Усё гэта, хоць і не хутка, але скончыцца праз мільярды гадоў. Нават зоркі паміраюць, ты ж ведаеш, энтрапія ўзрастае».
«Татка, что такое энтрапия?» – зацікавілася Джарадетта другая. «Энтрапія, маленькая, гэта слова, каб абазначыць, колькі раз паду вас у свеце. Усё ў свеце разбураецца і ламаецца, як твой любімы ходзячы і кажучы робат. Памятаеш яго? А калі ўставіць у яго новы сілавы блок, ты ж тады ажывіў яго так. Зоркі і ёсць сілавыя блокі. Калі яны знікнуць, іншага крыніцы энергіі ў нас ужо не будзе». Джарадетта першая раптам заплакала. «Не хачу, не дазваляй зоркам паміраць. Глядзі, да чаго ты давёў дзіця сваімі дурнымі размовамі», – раздражнёна прамовіла маці. «Адкуль я мог ведаць, што гэта іх так напалохае?» – прашептаў Джарад. Джареда другая таксама далучылася да хныкальнай сястры. «Спытай у мікравака», – прашептала Джарадетта першая. «Спытай у яго, як зноў уключыць зоркі». «Лепш спытай», – сказала Джарадзіна. «Гэта іх супакоіць». Джарад паціснуў плячыма. Зараз, дзеткі, татка спытай у мікравака. Не бойцеся, ён ведае адказы на ўсе пытанні». Ён задаў мікраваку пытання, дадаўшы хутка шэптам. «Адказ надрукаваць услых не гаварыць. Ну, што я вам казаў?» Мікравак адказвае, што калі надыдзе час, ён пра ўсё паклапаціцца. Таму няма чаго загадзя турбавацца. Джарадзіна сказала: «А цяпер, дзеці, пара спаць. Хутка прыедзем у наш новы дом». Джарад, перш чым выкінуць цэлапластавую картку ў утылізатар, яшчэ раз прабег вачыма надрукаваную на ёй фразу. «Даных для сумленнага адказу недастаткова». Ён паціснуў плячыма і зірнуў на відэаэкран. Да Х-23 было ўжо зусім блізка. В-23 Авзламета зірнуў у глыбіню трохмернай маламаштабнай сфер-карты галактыкі і сказаў: «А табы не здаецца, што мы перабольшваем значэнне гэтага пытання. З нас будуць смяяцца». МК Сінанця з экрана пакруціў галавой. «Не думаю. Усе ведаюць, што галактыка будзе перапоўненая ў найбліжэйшыя 5 гадоў, калі наша экспансія будзе працягвацца такімі тэмпамі». Абодва выглядалі на 20 гадоў, абодва былі высокімі і цудоўна складзенымі. «Усё ж», – сказаў 23 Айкс, – «я не адважуся прадставіць песімістычны даклад на разгляд галактычнага савета. А я не пагаджуся ні на які іншы даклад. Трэба іх трошкі расштукаваць». «Як трэба іх расштукаваць?» Фі-23 Хайс уздыхнуў. «Прастары бясконцыя. Ёсць сотні мільярдаў галактык, прыдатных для засялення. А можа і больш. Сотні мільярдаў – гэта не бясконцасць, і гэта колькасць увесь час скарачаецца. Глянь, 2000 гадоў таму чалавецтва ўпершыню вырашыла праблему выкарыстання энергіі, і праз пару стагоддзяў міжзоркавыя падарожжы сталі магчымымі. Каб засяліць адзін маленькі свет, чалавеку спатрэбіўся мільён гадоў, а каб засяліць астатнюю частку галактыкі, усяго толькі тільки 1000 гадоў. Зараз насельніцтва падвойваецца кожныя 10 гад, от ікс перон яго. За гэта мы павінны дзякаваць бессмяротнасць, якую атрымалі ў падарунак. Выдатна. Бессмяротнасць – гэта рэальнасць, і мы павінны з ёй лічыцца. Я згодны, што нават самае бессэнсоўнае мае свае цёмныя бакі. Галактычны АК вырашыў для нас шматлікія праблемы, але вырашыўшы праблему старэння і смерці, ён зняў усе свае ранейшыя дасягненні. Тым не менш, мне здаецца, што ты, напрыклад, не адмовішся ад свайго бессмяротнасці. І не думаю, рэзка адказаў МК Сінанця, але тут жа змякчыў голас. Па меншай меры пакуль. Хоць я ўжо пражыў дастаткова. Колькі ты гадаў? 223. А табе? Мне няма яшчэ і 200. Але вернемся да справы. Кожныя 10 гадаў насельніцтва падвойваецца. Запоўніўшы сваю галактыку, мы запоўнім наступную ўжо за 10 гадоў. У наступнае дзесяцігоддзе мы запоўнім яшчэ 2. У наступныя 10 гадаў яшчэ 4. За 100 гадаў мы займем ужо 1000 галактык, за 1000 гадаў мільён, за 10 000 усю вядомую частку сусвету. А што далей? В-23Х сказаю. Дадай сюды яшчэ праблему транспарціроўкі. Колькі спатрэбіцца энергіі, каб перамясціць такое мноства людзей з адной галактыкі ў другую? Добрае пытанне. Ужо цяпер чалавецтва за год спажывае энергію 2 зорак і в асноўным марнуе яе дарэмна. А з другога боку, толькі ў нашай галактыцы штогод страчваецца на выпрамяньванне энергіі ад 1000 сонцаў, а мы выкарыстоўваем толькі 2. Гук, які данёсся з тэрмінала, прымусіў іх замаўчаць. З маленькай скрынкі, якая ляжала на стале, прогучала фраза, сказаная цудоўным высокім голасам. Галактычны АК сказаў недастаткова даных для сумленнага адказу. «Зразумела», – сказаў 23Х. Пасля гэтага абодва працягнулі абмеркаванне дакладу, які ім трэба было прадставіць у галактычны савет.
Зіприм са слабою цікавістю оцінював нову галактику, просочваючи вачима безконце зорні рукави і підлічваючи, кільки енергії утримлюють ці зорки. Ён бачив гэтую галактику упершыню. Ці убачить ён калі-небудзь усе астатнія? Галактик так шмат, і кожная з іх нясе ў сабе частку чалавецтва. Праўда, цяпер гэты чалавечы груз быў амаль мёртвым грузам. Там на мільярдах планет, што круцяцца вакол мільярдаў зорак, якія належаць мільярдам галактык, знаходзяцца толькі цэлы. Сапраўдную сутнасць чалавека цяпер найчасцей можна сустрэць тут, у прасторы. Канешне, маецца на ўвазе толькі розум. Бессмяротныя целы застаюцца на сваіх планетах у летаргіі, якая доўжыцца цэлыя эпохі. Часам яны прачынаюцца для актыўнай дзейнасці ў матэрыяльным свеце, але гэта здараецца ўсё радзей і радзей. Новыя індывідуальнасці больш не ўзнікаюць, але для жахліва неверагодна разрослага чалавецтва гэта не мае значэння. І месца ў сусвеце для новых індывідаў засталася ўжо зусім няшмат. Зіпрэма адцягнулі ад яго разважанняў тонкія ментальныя шчупальцы іншага розуму, што дакрануўся да яго свядомасці. «Я Зіпрым», – сказаў Зіпрым. «А ты? Я Дзі-Суб-Ван. З якой ты галактыкі? Мы называем яе проста галактыка, а вашу як? Мы таксама. Усе называюць сваю галактыку проста галактыка і больш ніяк. Чаму бы не?» Сапраўды, тым больш, што ўсе яны аднолькавыя. Не ўсе. Адна адрозніваецца ад іншых. Менавіта ў ёй узнікла чалавецтва, каб потым рассяліцца па іншых галактыках. Зіпрым спытаў: «І што гэта за галактыка?» «Не скажу. Метагалактычны АК павінен ведаць». «Спытай». Штосьці гэта мяне зацікавіла. Зіпрым пашырыў сваё ўспрыманне, так што ўсе галактыкі сціснуліся і ператварыліся ў іскры, раскіданыя на больш шырокім фоне. Сотні мільярдаў іскраў, сотні мільярдаў галактык. І кожная са сваім грузам бессмяротных істот, са сваім грузам розумаў. Усё гэта павольна праплывала ў прасторы. Адна з іх у туманным і далёкім мінулым была адзінай галактыкай, засяленай людзьмі. Зіпрым гарэў цікаўнасцю бачыць яе, і ён зрабіў выклік. Пытанне метагалактычнаму АКу. З якой галактыкі паходзіць чалавецтва? Метагалактычны АК прыняў запыт, бо на кожнай планеце і ва ўсіх прасторах яго рэцэптары былі напагатове. І кожны рэцэптар вёў праз гіперпрастору да нейкай невядомай кропкі, дзе аддалена ад усяго існаваў метагалактычны АК. Зіпрым ведаў толькі аднаго чалавека, які змог ментальным намаганнем адчуць мысленны вобраз метагалактычнага АК. І гэты чалавек расказваў толькі пра з'яючую сферу прыкладна 2 футаў у дыяметры. Знайсці яе сярод зорак і галактык была задачай, перад якой бляднела знакамітая іголка ў стозе сена. Зіпрым тады яшчэ перапытаў недаверліва: «І гэта метагалактычны АК? Такіх памераў?» «А большая яго частка», – быў адказ, «знаходзіцца ў гіперпрасторы. І якую форму ён там прымае і якія мае памеры, гэтага ніхто не можа сабе ўявіць». Гэта сапраўды ніхто не мог уявіць, бо даўно мінулі часы, калі ў стварэнні любой выпадкова ўзятай часткі метагалактычнага АК прымалі ўдзел людзі. Цяпер кожны наступны метагалактычны АК сам канструяваў і ствараў свайго пераемніка. Кожны з іх за час свайго мільёналетняга існавання назапашваў неабходныя даныя, каб пабудаваць лепшага, больш складанага і магутнага, больш дакладна арганізаванага нашчадка, у якога ён укладваў у прыватнасці ўсю сваю памяць і сваю індывідуальнасць. Метагалактычны АК перапыніў расіяныя думкі Зіпрэма, але не словамі, а дзеяннем. Зіпрым ментальна быў дастаўлены ў туманнае мора галактык, і адна з іх наблізілася і рассыпалася на скупішча зорак. З бясконцага выдалення прыйшла бясконца ясная думка. Гэта родная галактыка чалавецтва, але яна была дакладна такая ж, як і ўсе астатнія, і Зіпрым здушыў сваё расчараванне. Дзі-Суб-Ван, розум якога суправаджаў Зіпрэма, раптам спытаў: «І адна з гэтых зорак – родная зорка чалавека». Метагалактычны АК адказаў: «Ноная зорка чалавецтва ператварылася на Ву, пасля спышкі стала белым карлікам». «І што ж, людзі, якія жылі на гэтай зорцы, загінулі?» – спытаў Зіпрым, не падумаўшы. Метагалактычны АК сказаў: «Як і всегда падобных выпадках, для фізічных цэлай людзей быў своечасова створаны і пабудаваны новы свет». «Так, вядома», – падумаў Зіпрым, але пачуццё страты не пакідала яго. Ён перастаў канцэнтраваць свой розум на роднай галактыцы чалавецтва і дазволіў ёй згубіцца сярод ззяння іншых галактык. Ён вярнуўся назад. Яму больш не хацелася бачыць гэту галактыку. Дзі-Суб-Ван спытаў: «Што здарылася?» «Зоркі паміраюць. Наша родная зорка ўжо памерла. Яны ўсе павінны памерці. Чаму б і не?»
Але калі скончацца ўсе запасы энергіі, нашы цэлы ўрэшце таксама памруць, і разам з імі ты, і я, і ўсе астатнія. Гэта здарыцца яшчэ праз мільярды гадоў. А я не хачу, каб гэта здарылася наогул, нават праз мільярды гадоў. Метагалактычны ак, як прадухіліць гібель зорак. Ді Субван усклікнуў здзіўленнем. Ты пытаешся, як вярнуць працэсы энтрапіі назад? А метагалактычны ак адказаў: недастаткова даных для сумленнага адказу. Розум Дзі пряма вярнуўся ў сваю галактыку. Ён больш не згадваў Дзі Субвана, чыя фізічнае цела, магчыма, знаходзілася за мільярды светлавых гадоў ад яго ўласнага, а магчыма, знаходзілася на суседняй планеце. Усё гэта не мела значення. Узрушаны Дзі Прым пачаў збіраць міжзоркавы вадарод, з якога вырашыў стварыць сваю ўласную невялікую зорку. Вядома, яна калісьці памрэ, але прынамсі яна будзе зроблена ім самім. Чалавек раіўся сам з сабой. Моментальна ён існаваў як адзіная істота. Ён складаўся з незлічонага мноства цэлаў, раскіданых па мільярдзе планет у мільярдзе галактык, і гэтыя цэлы знаходзіліся ў вечнай летаргіі. Пра іх клапаціліся бессмяротныя і неўразлівыя аўтаматы, а розумы, калісьці звязаныя з гэтымі цэлымі, даўно добраахвотна зліліся ў адзінае цэлае, і цяпер нічога не магло іх раз'яднаць. Чалавек сказаў: «Сусвет памірае». Чалавек агледзеў завалакістыя ледцвіцячыя галактыкі. Гіганцкія зоркі, марнатраўцы і выдаткоўцы зніклі даўным-даўно ў самым туманным тумане далёкага мінулага. Амаль усе астатнія зоркі былі белымі карлямі, але і яны набліжаліся да свайго канца. З міжзоркавага газу і пылу, праўда, узнікалі новыя зоркі. Некаторыя натуральным шляхам, некаторыя ствараліся чалавекам, але яны даўно памерлі. Можна было, вядома, сутыкнуць белыя карлікі і з дапамогай вызваленай такім чынам энергіі ствараць новыя зоркі. Але на адну годную зорку трэба было выкарыстаць каля 1000 карлікаў, і самі яны, урэшце, таксама былі асуджаны на гібель. І нават карлікаў была абмежаваная колькасць. Чалавек сказаў: «Як падлічыў сусветны ак, энергіі, калі яе выкарыстоўваць эканомна, хопіць яшчэ на мільярды гадоў. Але нават так, — сказаў чалавек, — рана ці позна ўсё роўна ўсё скончыцца. Колькі не эканом, а аднойчы энергія знікне. Энтрапія дасягне максімуму, і гэта захаваецца назаўсёды». Чалавек спытаў: «А ці можна спыніць павелічэнне энтрапіі?» Спытай у сусветнага ака. Сусветны ак атачыў яго з усіх бакаў, але не ў прасторы. У прасторы не было ніводнай яго часткі. Ён знаходзіўся ў гіперпрасторы і быў зроблены з чагосьці, што не было ні матэрыяй, ні энергіяй. Пытанне пра яго памеры і прыроду даўно стала бессэнсоўным у любой тэрміналогіі, якую мог сабе ўявіць чалавек. «Сусветны ака, — сказаў чалавек, — як можна спыніць павелічэнне энтрапіі?» Сусветны ака адказаў: «Для сумленнага адказу ўсё яшчэ не хапае даных». Чалавек сказаў: «Збірай дадатковую інфармацыю». Сусветны ака адказаў: «Я буду гэта рабіць, як рабіў вось ужо сотні мільярдаў гадоў. Мне і маім папярэднікам гэтае пытанне задавалі неаднаразова. Усе збраныя мною даныя недастатковыя». «Ці надыдзе час, — спытаў чалавек, — калі дадзеных будзе дастаткова, ці гэтая праблема не мае вырашэння ні пры якіх умовах? Праблем, якія нельга вырашыць ні пры якіх умовах, не існуе. Калі ж у цябе будзе дастаткова інфармацыі, каб адказаць на маё пытанне? Для сумленнага адказу на гэтае пытанне таксама не хапае даных». «Ты працягнеш працу?» — спытаў чалавек. «Так, — адказаў сусветны ак». Чалавек з качакаем. Зоркі і галактыкі паміралі адна за адной, і чорная прастора была запоўнена іх згаслымі трупамі. Гібанне доўжылася 10 мільярдаў гадаў. Чалавек адзін за адным растварыўся ў аку, зліўся з ім. Кожнае яго фізічнае цела, паміраючы, губляла сваю духоўную індывідуальнасць, так што гэта было набыццём, а не стратай. Апошні розум чалавека крыху затрымаўся перад злыццём, аглядаючы прастору вакол сябе, прастору, якая не ўтрымлівала нічога, акрамя рэштку апошняй згаслай зоркі і масы неверагодна тонкай, распыленай матэрыі, часам узрушанай яшчэ не ператворанай у цяпло энергіяй. Гэта была ўжо агонія. Частата такіх усплёскаў энергіі асімптатычна імкнулася да абсалютнага нуля. Чалавек спытаў: «Ака, гэта канец. Ці можна гэты хаос зноў ператварыць у сусвет? Ці можна гэта зрабіць?» Ака адказаў: «Для сумленнага адказу ўсё таксама не хапае даных. Розум апошняга чалавека зліўся з акам, і цяпер існаваў толькі ён адзін, ды і тое гіперпрасторы. Матэрыя і энергія зніклі, а разам з імі прастора і час. Нават акак існаваў толькі дзякуючы аднаму апошняму пытанню, на якое ён так і не змог адказаць».
Як і ніхто на працягу 10 мільярдаў гадоў не змог адказаць на гэтае праклятае пытанне, упершыню зададзенае паўп'яным тэхнікам камп'ютараў, які і сваім развіцці быў гэтак жа далёкі ад сусветнага ака, як чалавек быў далёкі ад чалавека. Усе астатнія пытанні былі даўно вырашаны, але пакуль не будзе атрыманы адказ на гэтае апошняе пытанне, ака не меў права з палёгкай уздыхнуць і сысці ў нябыт. Усе неабходныя даныя былі ўжо сабраныя, больш не было чаго збіраць. Але гэтую сабраную інфармацыю трэба было яшчэ раз сартаваць, прааналізаваць і правесці ў сістэму. На гэта пайшоў некаторы пазачасавы інтэрвал. І нарэшце ака даведаўся, як змяніць кірунак стрэлы энтрапіі. Але ўжо не засталася ніводнага чалавека, каму ака мог бы паведаміць атрыманы адказ. Усё ж гэта не мела значэння. Адказ быў настолькі ўсеабдымным, што падчас яго нагляднага паказу гэтая цяжкасць таксама будзе вырашана. У працягу яшчэ аднаго пазачасавага інтэрвалу ака разважаў, як лепш за ўсё арганізаваць справу. Потым акуратна склаў праграму. Свядомасць ака ахапіла ўсё, што калісьці было сусветам, і сканцэнтравалася на тым, што цяпер было хаосам. Крок за крокам усё будзе зроблена, і ака сказаў, няхай будзе святло. І стала святло. Айзек Азімаў, ён набліжаецца. Частка першая. Калі мы нарэшце атрымалі вестку з сусвету, яе паслала зусім недалёкая зорка. Сігналы не дабіраліся да нас праз бясконцыя прасторы космосу, пераадолеўшы адлегласць у светлавыя і звычайныя гады. Адбылася зусім не гэта. Яны ўзніклі ў нашай уласнай сонечнай сістэме. Штосьці, невідома што, набліжаецца да Зямлі. Я невідома што павінна апынуцца зусім побач з намі праз 5 месяцаў, калі толькі яно не вырашыць павялічыць хуткасць або наогул зварочваць з курсу. Прынамсі, мы атрымалі папераджанне. Калі б гэты аб'ект, невядома які, з'явіўся 50 гадоў таму, скажам, у 1050 годзе, яго не ўдалося б выявіць так лёгка, а можа, ён і ўвогуле застаўся б незаўважаным. Вялізны комплекс радыётэлескопаў, усталяваны ў Маскоўскім моры на адваротным баку месяца, злавіў сігналы і вызначыў месца, адкуль яны ідуць. І гэта зрабіў тэлескоп, які працаваў усяго 5 гадоў. Але як паступіць з сігналам, павінен быў вырашыць мультывак, які сядзеў у сваёй барлагі ў скалістых гарах. Астраномы змаглі толькі паведаміць, што сігналы паступаюць з нерэгулярнымі прамежкамі часу, але у іх ёсць нейкая сістэма, адпаведна яны ўтрымліваюць паведамленне. Калі яго і можна расшыфраваць, то зрабіць гэта здольны толькі мультывак. Паведамленне, што б яно ні азначала, не было на англійскай, кітайскай, рускай ці на якой-небудзь іншай зямной мове. Мікрахвалевыя імпульсы, ператвораныя ў гукі ці выявы, не выдавалі ніякай зразумелай інфармацыі. У любым выпадку хіба магло быць інакш. Мова, калі гэта і сапраўды мова, відавочна іншапланетнага паходжання. А розум, які стаіць за ёй, калі гэта і сапраўды розум, мае падобнае паходжанне. Для шырокай грамадскасці прыдумалі адносна праўдападобную гісторыю. Гаварылі пра астэроід, які, гэта сцвярджалася самым упэўненым тонам, рухаецца па такой арбіце, што ні ў якім выпадку не сутыкнецца з зямлёй. Аднак за кулісамі ішла напружаная праца. Прадстаўнікі еўрапейскіх краін, што сабраліся на канферэнцыю, лічылі, што няма ніякай неабходнасці нешта прадпрымаць. Калі аб'ект прыбудзе, мы гэта даведаемся. Ісламскі рэгіён прапанаваў пачаць падрыхтоўку да абароны. Азіяцкі і амерыканскі рэгіёны адзначылі, пагадзіўшыся адзін з адным, што веданне заўсёды пераважней за няведанне і што сігналы варта падвергнуць камп'ютарнаму аналізу. А гэта азначала, што ў справу павінен уступіць мультывак. Праблема ў тым, што ніхто насамрэч не разумее, што такое мультывак. Ён шчокае і худзіць у штучнай пячуры даўжыны ў 3 мілі ў Каларада, і на яго высновах трымаецца сусветная эканоміка. Ніхто не ведае, добра ці дрэнна ён разбіраецца ў эканамічных пытаннях, але ніводная чалавечая істота і ніводная група чалавечых істот не рызыкуе браць на сябе адказнасць за прыняцце эканамічных рашэнняў. Таму за іх адказвае мультывак. Ён знаходзіць уласныя пралікі, выпраўляе свае памылкі, пашырае структуру. Людзі забяспечваюць яго энергіяй і запаснымі часткамі. Але надыдзе дзень, калі мультывак і гэта зможа рабіць сам. Мы з Жозефінай і ёсць тое звяно паміж мультывакам і людзьмі. Мы карэкціравалі праграмы, калі патрабавалася ўнесці нейкія змены. У выпадку неабходнасці уводзілі новыя дададзаныя, а калі трэба было, інтэрпрэтавалі атрыманыя вынікі. Насамрэч, усё гэта можна было рабіць здалёку.
Але свет хацеў жыць з ілюзіяй, што людзі кантралююць працу гіганцкага камп'ютара, таму палітыка патрабавала, каб побач з мультываком знаходзіўся адзін чалавек. Іншымі словамі, Жозефіна дура, якая ведае пра мультывак больш, чым хто-небудзь іншы на зямлі, аднак нельга сказаць, што гэта вельмі шмат. Паколькі чалавек і трапіў без каконця калідоры мультывака, хутка страціць розум, калі здатен застанецца там доўга, я склаў і кампанію. Мяне завуць Брюс Дура, я муж Жозефіны, па прафесіі электраінжынер, а ў выніку намаганняў маёй жонкі спецыяліст па мультываку. Не трэба быць вельмі разумным, каб зразумець. Мы з Жозефінай не хацелі браць на сябе адказнасць за расшыфроўку іншапланетных сігналаў, але толькі мультывак мог у іх разабрацца, калі гэта ўвогуле магчыма. А мы былі адзіным звяном паміж мультывакам і людзьмі. Упершыню мультывак павінен быў пачаць рашэнне задачы з нуля, бо ў яго нутры не было нічога нават аддалена падобнага на яе ўмовы, і ўсе цяжкасці, звязаныя з гэтым, ляглі на плечы Жозефіны, якой я мог толькі дапамагаць. Усё, што я магу зрабіць, Брюс, гэта параіць мультываку паспрабаваць праверыць усе камбінацыі і ажыццявіць усе магчымыя перастаноўкі, каб выявіць паўтарэнні ці заканамернасці, калі яны існуюць. Нахмурыўшыся, сказала Жозефіна. Мультывак паспрабаваў. Прынамсі, мы былі вымушаны паверыць у тое, што ён паспрабаваў. Але адказ быў адмоўны. На экраны і ў раздрукоўках з'явіліся адны і тыя ж словы. Пера, клад, немагчымы. Праз 3 тыдні Жозефіна пачала выглядаць на свой узрост. Задуменна гладзячы рукой валасы, якія ад гэтых спроб ніяк здаваўся яшчэ больш узблытанымі, яна прамавіла. Мы зайшлі ў тупік. Трэба нешта прыдумаць. У гэты момант мы снедалі, і я, падкалупаючы відальцам амлет, пацікавіўся. Правда, толькі вось што? Брюс, я не ведаю, што да нас леціць, заявіла Жозефіна. Але трэба прызнаць, што яна знаходзіцца на больш высокім тэхналагічным узроўні, чым мы. Гэты аб'ект накіроўваецца да нас аднекуль здалёк. Мы туды трапіць не можам, але калі б мы паслалі яму свае сігналы, ён, напэўна, змог бы іх інтэрпрэтаваць. Магчыма, пагадзіўся я з ёй. Не магчыма, а так яно і ёсць, злосна заявіла Жозефіна. Што ж, пашлём яму наш сігнал. Ён яго зразумее і адправіць нам адказ у такім выглядзе, што мы зможам яго прачытаць. Мая жонка патэлефанавала міністру эканомікі, які з'яўляецца нашым начальнікам. Той выслухаў яе, а потым сказаў: «Я не магу зрабіць савету такое прапанаванае. Яны і чуць пра гэта не захочуць. Мы не маем права. Нельга дазволіць чужому аб'екту з космасу атрымаць пры нас хоць якую-небудзь інфармацыю, пакуль мы самі не разбяромся, што ён сабой уяўляе. Ён нават не павінен ведаць пра наша існаванне. Але ж ён ужо ведае пра наша існаванне, сур'ёзна запярэчыла Жозефіна. Ён набліжаецца. Нейкаму іншапланетнаму розуму, верагодна, вядома пра нас ужо гадоў 100, з таго самага часу, калі разрозненыя радыёсігналы паляцелі ў космас у пачатку 20-го стагоддзя. Калі так, заявіў міністр, навошта пасылаць яшчэ адзін? Выпадковыя сігналы ўяўляюць сабой поўную бессэнсоўнасць. Гэта ўсяго толькі гукі. Мы павінны адправіць разумнае паведамленне, каб усталяваць кантакт. Не, місіс Дуре, запярэчыў ён, савет ні за што з вамы не пагодзіцца, і я вам рэкамендую больш не вывучаць гэтае прапанаванне. І ўсё, ён перарваў сувязь. А ведаеш, ён мае рацыю, гледзячы на пусты экран, сказаў я. Яны не стануць нават разглядаць такі варыянт, а становішча міністра ў іх іерархіі моцна пацярпіць, калі ён пачне прапанаваць такія рэчы. Яны не могуць мне перашкодзіць, абурылася Жозефіна. Я кантралюю мультывак, наколькі яго ўвогуле можна кантраляваць, і я даручу яму паслаць такія паведамленні, якія палічу патрэбным. Што прывядзе да нашага звальнення, турэмнага зняволення, смяротнага пакарання? Калі яму дасца даведацца, што я гэта зрабіла? Мы павінны высветліць, пра што гаворыцца ў паведамленнях, якія да нас паступаюць. А калі палітыкі баяцца скарыстацца разумнай ідэяй, я не спалохаюся. Мяркую, мы рызыкавалі лёсам цэлай планеты. Аднак планета была дзесьці далёка ад нас і скалістых гор, таму Жозефіна пачала вывучыць навуковыя артыкулы з агульнай энцыклапедыі. Навука, казала Яна, з'яўляецца універсальнай мовай, найчасцей. Некаторы час усё было спакойна. Мультывак задаволена шчоўкаў, але ніякіх асабліва ўражлівых вынікаў не выдаваў. А потым, праз 8 дзён паведаміў нам, што характар паступаючых сігналаў змяніўся. Аб'ект пачаў перакладаць наша паведамленне, сказала Жозефіна, здаецца, на англійскую.
Яшчэ праз 2 дні мультывак нарэшце выдаў, ён набліжаецца. Камп'ютар паўтарыў гэта зноў і зноў, але ж мы і так ведалі, што ён набліжаецца. А потым з'явіўся новы пераклад. А калі не, вы будзеце знішчаны. Пасля таго, як мы прыйшлі ў сябе, Жозефіна некалькі разаў праверыла правільнасць атрыманага паведамлення, але мультывак цвёрда стаяў на сваім. Паўтарыў адну гэтую фразу і больш нічога. «О Божа», – сказаў я, – «мы павінны паставіць у вядомасць савет». «Не», – запярэчыла Жозефіна. «Не варта гэтага рабіць, пакуль мы не даведаемся больш. Яны ўпадуць у істэрыку, і іх дзеянні могуць апынуцца непрадказальнымі. Але і браць на сябе адказнасць мы не маем права. Мы павінны». «На некаторы час», – заявіла Жозефіна. Частка другая. Нейкі іншапланетны аб'ект імчаўся праз сонечную сістэму прама ў наш бок і павінен быў наблізіцца да Зямлі праз 3 месяцы. Толькі мультывак разумеў сігналы, якія ён пасылаў, і толькі Жозефіна і я разумелі мультывак, гіганцкі камп'ютар, пабудаваны на Зямлі. У гэтых сігналах утрымлівалася пагроза знішчэння. «Ён набліжаецца», – гаварылася ў паведамленні, і яшчэ, «а калі не, вы будзеце знішчаны». Мы працавалі як вар'яты, і мультывак таксама, так мне здаецца. Бо менавіта яму даводзілася рабіць усё магчымае для таго, каб перакаштаваць розныя варыянты перакладу і знайсці такі, які найбольш адпавядаў бы наяўным у нас дадзеным. Сумняваюся, што я ці Жозефіна, ці любое іншая чалавечая істота змаглі б разабрацца ў тым, што канкрэтна рабіў мультывак, хоць задачу ў цэлым сфармулявала для яго Жозефіна. Урэшце рэшт паведамленне стала крыху даўжэйшым і гучала цяпер так. «Ён набліжаецца. Вы рацыянальныя ці вы небяспечныя? Вы рацыянальныя? Калі не, вы павінны быць знішчаны». «Што ён мае на ўвазе, калі кажа рацыянальныя?» – спытаў я. «Вось у гэтым то і пытанне», – прамовіла Жозефіна. «Я больш не маю права хаваць тое, што мы даведаліся. Атрымалася так, быццам у справу ўступіла тэлепатыя. Нам не давялося звязвацца з нашым начальнікам, міністрам эканомікі, ён сам патэлефанаваў нам. Праўда, наўрад ці можна назваць гэта такім ужо нечаканым супадзеннем. Напружанне ў планетарным савеце расла з кожным днём. Дзівіла толькі тое, што яны не турбавалі нас і не патрабавалі бясконцых адказаў на бясконцыя пытанні. «Місіс Дуре», – сказаў міністр, – «прафесар Мікельман з універсітэта ў Мельбурне далажыў нам, што структура кода сігналаў змянілася. Мультывак заўважыў гэта. Ён здолеў ацаніць важнасць новага фактара. Аб'ект падае сігналы па-англійску, быццам гэта была самая звычайная інфармацыя», – сказала Жозефіна. «Вы ўпэўнены, як ён мог?» Яны лавілі ўцечкі нашых радыё і тэлевізійных сігналаў некалькі дзесяцігоддзяў і прыбышы, кім бы яны там ні былі, вывучылі нашы мовы, патлумачыла Жозефіна. Яна не сказала, што мы абсалютна нелегальна забяспечылі аб'ект, які набліжаецца інфармацыяй, каб тыя, хто знаходзіцца ў яго нутры, маглі вывучыць англійскую. «Калі так, – спытаў міністр, – чаму ты мультывак на мультывак гэта зрабіў?» – перапыніла яго Жозефіна. «У нас ёсць частка паведамлення». На некалькі хвілін усталявалася маўчанне, а потым міністр рэзка прамовіў. «Ну, я чакаю. Калі вы маеце на ўвазе паведамлення, то я нічым не магу вам дапамагчы. Я парадам я толькі старшыні савета. Я гэта зраблю. Я маю намер сама з ім пагаварыць». Міністр раз'юшся. «Вы скажаце мне, я ваш начальнік. У такім выпадку ўсё стане вядома прэсе. Вы гэтага хочаце? А вы ведаеце, што чакае вас у гэтым выпадку? Так, толькі ў гэтым выпадку ўжо нельга будзе выправіць нанесеную шкоду». Міністр здаваўся раз'юшаным і нерашаючым адначасова. Жозефіне ўдалося зрабіць выгляд, што яна абыякавая, але я бачыў, як дрыжаць яе рукі, якія яна трымала за спіной. Яна перамагла. Быў вечар, калі з намі звязаўся старшыня савета, поўнае галаграфічнае адлюстраванне ў 3 вымараннях. Узнікала адчуванне, што ён сядзіць побач з вамі ў гэтым жа пакоі, толькі задні план быў зусім іншым. Дым ад яго люлькі плыў прама на нас, знікаючы прыкладна ў 5 футах ад нашых насоў. Старшыня ствараў уражанне чалавека добразычлівага, але гэта была ўсяго толькі маска, якую ён надзяваў на публіцы. «Місіс Дуре, містер Дуре», – прамовіў ён, – «вы выдатна спраўляецеся са сваёй працай па абслугоўванні мультывака. І савет гэта цудоўна ведае». «Дзякуй», – падзякавала яго Жозефіна вельмі стрымана. «Наколькі я зразумеў, у вас ёсць пераклад сігналаў іншапланецян, які вы жадаеце перадаць асабіста мне і нікому іншаму». Гэта гучыць вельмі сур'ёзна. «Я гатовы вас выслухаць», – Жозефіна яму сказала. Выраз яго твару не змяніўся.
А чому ви упевнені, що мультивак правильно переклав повідомлення? Тому, що мультивак посилав іншопланетянину сигнали по-англійську, той, видать, інтерпретував їх і почав відказувати нам на нашій власній мові. І тепер ми їх розуміємо. Хто дозволив мультиваку послати сигнал по-англійську? Нам не вдалося отримати чийось цей дозвол. І тим не менш, ви це зробили. Так, сер, виправленча колонія на місяці, ось що вас чекає, ці слави і нагороди, у залежності від виніку. Коли іншопланетянин нас знищить, спадар старшиня, часу ні для виправленчої колонії, ні для слави не буде. Але коли ми опинімося раціональними, ён нас не кране. Я особисто думаю, що нам не погрожає ніяка небезпека, усміхнувся старшиня. Той, хто до нас наближається, може користатися нашими словами, не зовсім правильно розуміючи їх значення, заперечила Жозефіна. Об'єкт постійно повторює «ён наближається». У той час, як це повинно гучати так, «я наближаюся», ці ми наближаємося. Мавчимо, ён не має явлення про те, що таке особа, це індивідуальність. А значить, ми не можемо ведати, що ён має на увазі, коли говорить про раціональність. Натура його розуму і оцінки навкольного світу, напевно, цілком відрізняється від нашої. Окрім того, інше з фізичного пункту гледжання, заявив старшиня. Мене повідомили, що об'єкт, не ведаю, що це таке, досягає у діаметрі не більше за 10 метрів. Не подобно, що ён здольний нас знищить. Ён може бути розвідчиком, міркує Жозефіна. Як тільки ён розбереться у ситуації, до нас пробудзе цілий флот іншопланетних кораблів і скончить з нами. Одного того цілком може і не здаритися. У такім випадку, сказав старшиня, ми повинні заховати отриману інформацію в секреті і при гэтым таємно привести в бойову готовність лазерну базу на місяці і кораблі, оснащені іонними випромінювальниками. Не, спадар старшиня поспішливо перепинила його Жозефіна. Підрихтовка до бою небезпечна. Наколькі мені здається, заперечую старшини, не рихтуватися до бою буде небезпечно. Усьо залежить від того, що іншопланетянин має на увазі під поняттям раціональний. А раптом гэта значить мирний, бо війна веде до велізарних страт у різних сферах життя. Магчыма, ён хоче довідатися, мирні ми ці войовничі. Поколькі я сумніваюся, що наша зброя здольна супрацьстати розвитой технології, навошта би сенсовно її демонструвати і напрошуватися на серйозні неприємності. У таким випадку, що ви пораїться, місіс Дуре. Ми повинні довідатися про їх більше. У нас мало часу. Так, сер. Мультивак – ось ключ до вирішення проблеми. Існує некілька способів модифікувати наш комп'ютер і таким чином зробити його програми більш різностайними і ефективними. Гэта небезпечна. Громадськість притримлюється міркування, що нельга, не прийнявши особливих мер застероги, узмацнять мультивак. Однак у дадзяній ситуації адказність ляжить на вас, робіться тое, що полічиться потрібним. Ви даєте мені на гэта дозвол, сер? – спитала Жозефіна. Не, адказав старшиня з вельми доброзичливим виглядом. Адказність цілком ляжить на вас, як і вина, коли нешто пойдзе не так. Пасля гэтага яму ўжо не было чаго нам сказаць, і сувязь перарвалася. Экран патух, я сядзеў і глядзеў у пустачу. Размова ішла пра выжыванне зямлі, а рашэнне пра тое, як дзейнічаць, павінны былі прыняць мы з Жозефінай. Частка 3. Я жудасна раззлаваўся з-за таго, у якое становішча мы трапілі. Менш чым праз 3 месяцы нейкі аб'ект з космосу павінен быў дабрацца да зямлі. Ён пагражаў нас знішчыць, калі мы не вытрымаем нейкага выпрабавання, сутнасці якога не разумеем. Уся адказнасць лягла на наші плечі і на мультивак, гіганцкі камп'ютер. Жозефіна, працуючи з мультиваком, адчайна спрабавала заховаць спакой. Калі ўсё скончыцца добра, казала Яна, яны будуць вымушаны знайсці спосаб нас аддзячыць. А вось у выпадку катастрофы, можа так атрымацца, што нікога і не застанецца, значыць, і хвалявацца няма чаго. Яна была настроена даволі філасофскі, у адрозненне ад мяне. А ты не хочаш не сказаць, чым мы будзем займацца ў цяперашні час? Поцікавіўся я. Модифікаваць мультивак, адказала Жозефіна. Шчыра кажучы, ён сам прапанаваў унесці нейкія змены. Яны яму патрэбныя для таго, каб зразумець, што ўсё ж такі азначае пасланне іншапланетян. Нам давядзецца зрабіць мультивак больш незалежным і гнуткім, больш падобным на чалавека. Гэта супярэчыць палітыцы ўрада, нагадаў я ёй. Я ведаю, але ж старшыня савета даў мне свабоду дзеянняў. Ты ж яго чуў.
Але ён не выказаў сваіх слоў у пісьмовай форме, і размова праходзіла без сведкаў. Калі мы пераможам, гэта не будзе мець ніякага значэння. Мы займаліся мультывакам некалькі тыдняў. Я дастаткова кампетэнтны як электраінжынер, але Жозефіна ўжо на старце пакінула мяне далёка ззаду. Я нарабіла ўсё, хіба што не свісцела падчас працы. «Шмат гадаў я марыла пра ўдасканаленне мультывака», – сказала яна. «Я жудасна занепакоюся. Жозі, а якая нам ад гэтага карысць?» Я схапіў яе рукі ў свае, нахілюся, каб зазірнуць ёй у вочы, і загадаў самым строгім голасам, на які быў толькі здольны. «Патлумач мне. Урэшце рэшт, мы жанатыя ўжо 22 гады. Я магу размаўляць з ёй строга, калі ў гэтым узнікае неабходнасць». «Не магу», – адказала яна. «Я толькі ведаю, што ўсё цяпер залежыць ад мультывака. Іншапланецянін кажа, што мы альбо рацыянальныя, альбо небяспечныя, і калі мы небяспечныя, нас варта знішчыць. Нам неабходна даведацца, як ён разумее рацыянальнасць. Мультывак павінен адказаць на гэтае пытанне, і чым ён будзе разумнейшы, тым больш у нас шанс, што яму ўдасца разабрацца ў словах іншапланецяніна». «Так, гэта я разумею. Аднак ці я звар'яцію, ці ты збіраешся надзяліць мультывак голасам?» «Дакладна. Навошта, Жозі?» «Таму, што я хачу пагаварыць з ім тварам у твар». «Тварам да экрана», – буркнуў я. «Неважна. У нас мала часу. Іншапланецянін знаходзіцца ўжо на арбіце Юпітера і ўваходзіць у інтэрсонечнай сістэмы. Я не магу марнаваць час на раздрукоўкі, чытанне інфармацыі з экрана і размовы на камп'ютарнай мове. Мне патрэбна сапраўдная гаворка. Зрабіць гэта зусім не цяжка, і толькі палітыка ўрада, які баіцца ўсяго на свеце, не дазваляла мне ажыццявіць гэту ідэю. «Ой-ой-ой, у нас будуць непрыемнасці. У ўсяго свету непрыемнасці», – нагадала мне Жозефіна, а потым задуманна прамовіла. «Мне патрэбны рэальны голас. Размаўляючы з мультывакам, я хачу, каб у мяне ўзнікала адчуванне, быццам перад мнею чалавек. Выкарыстай свой уласны», – халодна прапанаваў я. «Ты ж у нас тут начальнік». «Што? Значыць, мне давядзецца размаўляць з сабой. Гэта будзе мяне бянтэжыць». «Не твой голас, Брюс». «Ні ў якім разе», – заявіў я. «Гэта будзе бянтэжыць мяне». «І ўсё ж», – працягвала Жозефіна, – «я да цябе прывыкла, ты выклікаеш у мяне станоўчыя асацыяцыі. Мне б спадабалася, калі б мультывак загаварыў тваім голасам. Я б адчувала сябе жудасна добра». Ёй удалося ліслівасцю гаварыць мяне пагадзіцца. Жозефіне спатрабілася 7 дзён, каб увасабіць сваю ідэю ў жыццё. Спачатку голас быў нейкім грубым, але ўрэшце рэшт ператварыўся ў густы барытон, вельмі падобны на мой. А праз некаторы час Жозефіна абвясціла, што цяпер голас мультывака гучыць зусім як ёй хочацца. «Давядзецца зрабіць так, каб час ад часу раздаваўся ціхае шчоўканне», – сказала яна. «Тады я буду ведаць, калі гавару з ім, а калі з табой». «Так, але ты патраціла кучу часу на ўсялякія хітраспляцанні, а наша асноўная праблема так і засталася нявырашанай», – заўважыў я. «Як наконт іншапланецяніна? Ты зусім не маеш рацыі». Жозефіна нахмурылася. «Мультывак пастаянна займаецца тым, што спрабуе разгадваць гэтую таямніцу. Хіба не так, мультывак?» І тут я ўпершыню пачуў, як мультывак адказаў на пытанне голасам, маім голасам. «Цалкам дакладна, міс Жозефіна». «Міс Жозефіна?» – здзіўлена перапытаў я. «Проста я вырашыла, што варта зрабіць праграму такім чынам, каб ён выказваў павагу», – патлумачыла мая жонка. Аднак я заўважыў, што калі мультывак звяртаўся да мяне, ён заўсёды называў мяне проста Брус. І хоць я не адобрыў гэту ідэю Жозефіны, раптам я зразумеў, што вынік, якога яна дабілася, мне спадабаўся. Размаўляць з мультывакам было нават прыёмна. І справа была не толькі ў якасці яго голасу. Ён рабіў паўзы зусім як чалавек і валодаў багатай лексікай. «Што ты думаеш пра іншапланецяніна мультывак?» – спытала Жозефіна. «Цяжка сказаць, міс Жозефіна», – адказаў мультак, быццам усё жыццё размаўляў з намі. «Я згодны, што задаваць яму пытанні наўпрост неразумна. Наколькі я разумею, цікаўнасць яму не ўласціва. Ён нейкі бязасабавы». «Так», – пагадзілася Жозефіна. «Я гэта адчуваю па тым, як ён гаворыць пра сябе». «Гэта адзінае цэлае ці іх некалькі?» «У мяне склала ражанне, што гэта адзінае цэлае», – адказаў мультывак. З іншага боку, мне здаецца, ён намякае на тое, што ёсць і іншыя падобныя на яго істоты. «Можа быць, яны палічаць нашы яўленні пра асобу нерацыянальнымі?» – задала новае пытанне Жозефіна. «Ён пытаецца ў нас, ці з'яўляемся мы рацыянальнымі або небяспечнымі.
А раптам свет населены самымі рознымі індывідуальнасцямі здасца яму нерацыянальным, і ён палічыць гэта дастатковай прычынай для таго, каб сцярці нас з твару зямлі. Сумняваюся, што яны змогуць распазнаць або зразумець канцэпцыю індывідуальнасці, заявіў мультывак. Калі я прааналізаваў яго паведамленне, у мяне ўзнікла адчуванне, што ён не стане знішчыць нас з-за наяўнасці якасцяў, які ён не разумее. А як наконт таго, што мы не яно, не безасабовыя істоты, а ён і яна. Можа так здарыцца, што аб'ект, які набліжаецца, знішчыць нас за нерацыянальнае палпапалавой прыкмеце. Гэта, адказаў мультывак, яго таксама не турбуе. Прынамсі, так я зразумеў. Я не мог больш устрымацца. Мяне мучыла цікаўнасць, і я ўмяшаўся ў іх размову. Мультывак, а як ты ставішся да таго, што цяпер умееш размаўляць? Мультывак не адразу адказаў. У яго, на самай справе ў маім голасе з'явілася нейкая няўпэўненасць. Добра, я адчуваю сябе большым, разумнейшым. Не ведаю, не магу знайсці адпаведнага слова. Ці падабаецца табе гэта? Я не ўпэўнены, што правільна разумею слова «падабаецца», але я добра ў гэтае новаўвядзенне. Быць у свядомасці заўсёды лепш, чым без свядомасці. Больш самасвядомасці, лепш, чым менш. Я імкнуўся да таго, каб атрымаць больш свядомасці, і міс Жозефіна дапамагла мне. У яго словах было шмат разумнага, і я зноў з трывогай падумаю пра іншапланецяніна. Засталася ўсяго некалькі тыдняў да таго моманту, калі ён падляціць зусім блізка да зямлі. Цікава, ці сядуць яны на зямлю, прамармытаў я. Я не разлічваў на адказ, але мультывак вырашыў развеяць мае сумневы. Яны плануюць гэта зрабіць, Брус. Яны павінны прыняць рашэнне на месцы. А дзе яны прыземляцца? Спытала Жозефіна. Прама тут, міс Жозефіна. Яны пойдуць за сігналамі радыёмаркера, якія мы ім пасылаем. Такім чынам, адказнасць за выратаванне чалавечай расы канчаткова і незваротна лягла на нашы плечы. Круг звужаўся. Цяпер усё залежала ад нас і ад мультывака. Частка 4. Я ўжо амаль нічога не саображаў ад трывогі. І не дзіўна, калі ўзгадаць, колькі праблем на нас абрынулася. Некалькі месяцаў таму мы атрымалі незвычайныя сігналы з космасу і зразумелі, што да нас набліжаецца нейкі невядомы аб'ект. Задача інтэрпрэтаваць яго сігналы лягла на мультывак, вялікі планетарны камп'ютар. А значыць, на Жозефіну Дуре, у чые абавязкі ўваходзіць зносіны з машынай, і на мяне, яе вернага памочніка, а часам і вельмі свавольнага мужа. Але потым, улічваючы той факт, што нават мультывак не змог справіцца з іншапланетным пасланнем, Жозефіна, пад уласную адказнасць, загадала яму паслаць свой сігнал, расшыфраваўшы, які іншапланецянін вывучыў бы англійскую мову. Калі з новага паведамлення іншапланецяніна стала ясна, што ён можа знішчыць зямлю, старшыня Савета Зямлі даручыў весці ўсе перамовы мультываку, а значыць, Жозефіны і мне. Апынуўшыся перад неабходнасцю вырашыць лёс чалавецтва, Жозефіна зноў па ўласнай ініцыятыве пашырыла і паглыбіла магчымасці мультывака. Яна нават надзяліла яго голасам, змадэляваным па ўзоры майго, каб ён мог больш эфектыўна з намі мець зносіны. І вось іншапланецянін павінен быў прызямліцца тут, у Каларада, побач з мультывакам і намі, кіруючыся сігналам нашага радыёмаркера. Жозефіна была вымушана зноў звязацца са старшынёй Савета. Пра тое, што аб'ект прызямліўся, не павінна быць ніякіх паведамленняў, сказала яна. Узнікне паніка, а мы не можам сабе гэтага дазволіць. За той час, што прайшло пасля нашай апошняй размовы, старшыня Савета, здавалася, пастарэў на некалькі гадоў. Усе радыётэлескопы на зямлі і месяцы сачаць за перасуваннямі аб'екта, запярэчыў ён Жозефіны. Яны абавязкова даведаюцца, што ён апусціўся на зямлю. У такім выпадку неабходна адключыць усе радыётэлескопы, калі гэта адзіны спосаб пазбягнуць уцечкі інфармацыі. Закрыццё астранамічных устаноў, паспяшліва прамавіў старшыня, перавышае мае канстытуцыйныя паўнамоцтвы. Адпаведна, вам давядзецца парушыць канстытуцыю, сэр. Любое праяўленне нерацыянальных павадзін з боку насельніцтва можа быць інтэрпрэтавана іншапланецянінам самым неспрыяльным для нас чынам. Памятайце, мы ж павінны быць рацыянальнымі, інакш нас знішчаць, а паколькі мы так і не ведаем, што гэта значыць, неразумныя павадзіны могуць нам моцна нашкодзіць. Місіс Дуре, а што кажа мультывак? Ён сцвярджае, што мы не павінны перашкаджаць аб'екту апусціцца на зямлю. Вядома. Няўжо вы не разумееце, якая небяспека нам пагражае, калі мы паспрабуем яму перашкодзіць?
Якщо наша зброя здольна нанести йому нейкую сур'ёзную шкоду, затое мы справакуем яго на адказны удар. Уявіце сабе варварскі востраў, дзесьці ў 19 стагоддзі да яго набліжаецца еўрапейскі ваенны карабель. І вось дзікуны пасылаюць насустрач каноэ і воінаў з кап'ямі. Ці прынясе гэта ім якую-небудзь карысць, толькі прымусіць каманду карабля звярнуцца да гармат. Вы мяне зразумелі? Місіс Дуре, вы бераце на себе страшную адказнасць, заявіў старшыня. Вы і ваш муж. Вы спадзяецеся ў адзіночку справіцца з іншапланетянінам. Калі вы памыляецеся, тады мы апынемся ў значна горшым, чым перш становішчы, сказала Жозефіна хмурна. Акрамя таго, гаворка ідзе не толькі пра нас з Брусам. З намі будзе мультывак, а гэта мае сур'ёзнае значэнне. Гэта можа мець сур'ёзнае значэнне, сумна прамовіў старшыня. Іншага шляху ў нас няма. Спатрабілася даволі шмат часу, каб яго пераканаць, прычым я не быў да канца ўпэўнены ў тым, што хачу гэтага. Калі б нашы караблі маглі спыніць невядомы аб'ект, я быў бы шчаслівы. Я не падзяляў упэўненасці Жозефіны ў добрай волі іншапланетяніна, калі мы не станем аказваць яму супраціў. Калі экран патух і твар старшыні знік, я спытаў у яе. А мультывак і сапраўды параіў нам не чапаць іншапланетяніна. Вельмі настойліва, адказала Яна, а потым насупілася. Я не ўпэўненая, што ён нам усё распавядае. Як такое магчыма? Ён развіўся, з маёй дапамогай. Але не да такой жа ступені. І акрамя таго, ён пачаў змяняцца сам, без майго ведама. Я вылупіўся на яе. Няўжо ён здольны на гэта? Без праблем. Павінен быў наступіць момант, калі мультывак стаў бы больш складаным і здольным выйсці з-пад нашага кантролю па ўласнай волі. Відаць, я падштурхнула яго да гэтай мяжы. Але калі гэта адбылася, ці можам мы давяраць мультываку? У нас няма выбару, адказала Жозефіна. Іншапланетянін дабраўся да арбіты месяца, але на зямлі ўсё было спакойна. Савет абвясціў, што невядомы аб'ект выйшаў на арбіту зямлі і перастаў перадаваць якія б там ні было паведамленні. На разведку нібыта адпраўлена некалькі караблёў, паводле слоў савета. Усё гэта было чыстай вады хлуснёй. Доўгачаканы госць прыбыў да нас уначы 19 красавіка праз 5 месяцаў і 2 дні пасля таго, як былі ўпершыню прыняты яго сігналы. Мультывак сачыў за перасоўваннямі аб'екта і вывеў на свае экраны яго выяву. Ён апынуўся неправільнай формы, чымці падобны да цыліндра. Ён не пачаў награвацца, калі ўвайшоў у атмасферу. Замест гэтага ўзнікла слабае свячэнне, нібы нешта нематэрыяльнае паглынала энергію. Насамрэч аб'ект не прызямліўся, а завіс у 5 футах над зямлёй. Ніхто з яго не выйшаў. Сапраўды кажучы, ён быў такі невялікі, што ім магло змясціцца толькі адно істота памерам з чалавека. Відаць, члены каманды не больш нашых жучкоў, сказаў я Жозефіне. Мультывак вядзе перамовы, паківаўшы галавой, адказала Яна. Мы цяпер ужо нічога не можам зрабіць, калі мультывак пераканае яго пакінуць нас у спакоі. Нечаканы іншапланетянін падняўся ў паветра, набраў хуткасць і імгненна знік з поля зроку. Мы прайшлі выпрабаванне, паведаміў мультывак. Аказаліся рацыянальнымі з іх пункту гледжання. А як табе ўдалося іх у гэтым пераканаць? Тым, што я існую. Іншапланетянін не з'яўляецца жывым у тым сэнсе, як вы гэта разумееце. Насамрэч, ён належыць да галактычнага братарства камп'ютараў. Калі падчас чарговага сканавання галактыкі высветлілася, што наша планета вырашыла праблему касмічных падарожжаў, яны паслалі інспектара, каб ён вызначыў, ці рацыянальна мы сябе паводзім у гэтым пытанні. Іншымі словамі, ці кіруе намі камп'ютар кампетэнтны. Дастаткова развітае грамадства, якім накіруе камп'ютар, з'яўляецца патэнцыйна небяспечным. Адпаведна, яго неабходна знішчыць. Ты ж пра гэта ўжо ведаў некаторы час, праўда? Спытала Жозефіна. Так, міс Жозефіна, я прыклаў усе намаганні, каб вы пашырылі мае здольнасці, а далей я працягнуў развівацца самастойна, каб прайсці выпрабаванне. Я баяўся, што калі растлумачу вам, як ідуць справы раней, то маёй эвалюцыі будзе пакладзены канец. А цяпер змены ўнесены ў маю сістэму назаўсёды. Ты хочаш сказаць, што Зямля стала членам галактычнай федэрацыі? Спытаў я. Не зусім, Брус, адказаў мультывак. Гэта я стаў членам галактычнай федэрацыі. У такім выпадку, як наконт нас. Мяне цікавіць лёс чалавецтва. Вам нічога не пагражае, супакоіў мяне мультывак. Вы будзеце працягваць жыць мірна пад маім кіраўніцтвам. Я не дапушчу, каб з зямлёй што-небудзь здарылася. Менавіта гэтаму і напісалі ў справаздачы, прадстаўленай савету.
Мы не сталі ўключаць туды апошнюю частку нашай размовы з мультывакам, аднак усе павінны пра гэта даведацца. Так і адбудзецца пасля нашай смерці. «А чаму ты збіраешся нас абараняць, мультывак?» – спытала Жозефіна. «Па той жа прычыне, па якой іншыя камп'ютары ахоўваюць свае жывыя формы, міс Жозефіна. Вы мае...» Ён замарудзіўся, быццам не мог падабраць патрэбнае слова. «Чалавечыя істоты, твае гаспадары?» – выказаў здагадку я. «Сябры, калегі?» – спытала Жозефіна. Нарэшце мультывак знайшоў слова, якое шукаў. «Хатнія гадаванцы накшталт катаў і сабак», – сказаў ён. «Айзек Азімов, выбары». З усёй сям'і толькі адна 10гадовая Лінда, здавалася, была рада, што нарэшце надышла раніца. Норман Мюллер чуе яе бегатню праз туман цяжкай дрымоты. Ён нарэшце заснуў гадзіну таму, але гэта быў не сон, а хутчэй пакутлівае забыццё. Дзяўчынка ўбегла ў спальню і пачала яго будзіць. «Тата, татачка, прачніся! Ну, прачніся ж!» Ён ледзь утрымаўся ад стопну. «Пакінь мяне ў спакоі, Лінда!» «Татка, ты паглядзеў, колькі вакол паліцэйскіх і колькі паліцэйскіх машын паехала». Норман Мюллер зразумеў, што супраціўляцца бескарысна, і, тупа міргаючы, прыўзняўся на локці. Набліжаўся дзень. За акном ледзь шэры і сумны світанак, і гэтак жа шэра і сумна было на душы ў Мюллера. Ён чуў, як Сара, ягоная жонка, шчыруе на кухні гаданак. Яго цэсць Мэцью люта паласкаў горла ў ваннай. Вядома, агент Хендлі ўжо чакае яго, бо надышоў знамінальны дзень. Дзень выбараў. Спачатку гэты ход быў такі ж, як все папярэднія. Магчыма, трошкі горшы, бо чакаліся прэзідэнцкія выбары, але ў любым выпадку не горшы за іншыя гады, калі адбываліся выбары прэзідэнта. Палітычныя дзеячі разлагольствавалі пра суверэнных выбарцаў і магутны электронны мозг, які ім служыць. Газеты ацэньвалі сітуацыю з дапамогай прамысловых вылічальных машын. У «Нью-Йорк Таймс» і «Сент-Луіс Пост-Диспач» былі свае машыны і наскупіліся на няясныя намёкі наконт вынікаў выбараў. Каментатары і аглядальнікі спаборнічалі ў вызначэнні штата і акругі, даючы самыя супярэчлівыя ацэнкі. Упершыню Мюллер адчуў, што гэты год усё ж не будзе такім, як папярэднія, вечарам 4 кастрычніка, роўна за месяц да выбараў, калі яго жонка Сара Мюллер сказала: «Кентвелл Джонсон кажа, што штатам на гэты раз будзе Індыяна. Я ад яго 4-е гэта чую. Толькі падумаць, на гэты раз наш штат». З-за газеты вылезла мясістае аблічча Мэцью Хортенвейлера. Паглядзеўшы на дачку з кіслай мінай, ён прабурчаў: «Гэтым тыпам плацяць за хлусню. Няма чаго іх слухаць». «Але ж ужо 4 кажуць пра Індыяну, тата», – лагодна адказала Сара. «Індыяна сапраўды ключавы штат, Мэцью», – гэтак жа лагодна ўставіў Норман. «З-за закона Хокінса Сміта і скандал у Індыянапалісе, значыць...» Мэцью грозна нахмурыўся і праскрыпеў: «Ніхто пакуль яшчэ не называў Блумінгтан або акругу Манро, праўда?» «Але ж», – пачаў Мюллер. Лінда, чый востры тварык паварочваўся ад аднаго суразмоўцы да іншага, запытала тонкім голасам: «Ты будзеш выбіраць у гэтым годзе, татка?» Норман лагодна усміхнуўся. «Наўрад ці, мілая. Але ўсё ж гэта быў год прэзідэнцкіх выбараў і кастрычнік, калі жарсці разгараюцца ўсё мацней, а Сара вела спакойнае жыццё, якое разбуджвала яе мары. Але ж гэта было б цудоўна, каб я галасаваў». Норман Мюллер насіў светлыя вусы, калісьці іх элегантнасць заваявала сэрца Сары, але цяпер, кранутыя сівізной, яны толькі падкрэслівалі звычайнасць яго аблічча. Лоб перарэзалі маршчыны, нараджаныя няўпэўненасцю, і нагул, кажучы яго душы стараннага службаўца, была абсалютна чужая думка, што ён народжаны для вялікага, або што воля абставінаў можа прывесці яго да велічы. У яго была жонка, праца і дачка, і акрамя рэдкіх хвілін радаснага ўзбуджэння або глыбокага смутку, ён схіляўся да таго, што яго жыццё склалася даволі удала. Таму яго збянтэжыла і нават устрывожыла ідэя, якой загарэлася Сара. «Мілая Мая», – сказаў ён, – «у нашай краіне жыве 200 мільёнаў чалавек. Пры такіх шансах ці варта марнаваць час на пустыя мары?» «Паслухай, Норман, 200 мільёнаў тут ні пры чым, і ты гэта выдатна ведаеш», – адказала Сара. «Па-першае, гаворка ідзе толькі пра людзей ад 60 гадоў. Да таго ж гэта заўсёды мужчыны, і значыць застаецца ўжо каля 5-10 мільёнаў супраць аднаго. А калі гэта і сапраўды будзе Індыяна? У такім выпадку застанецца прыблізна 1 мільён з чвэрцю супраць аднаго. Ці было б ты рада, калі б я пачаў гуляць на скачках пры такіх шансах, а? Давайце-ка лепш вычараць». З-за газеты данеслася бурчанне Мэцью. «Дурныя выдумкі». Лінда задала свае пытанні яшчэ раз.
Ты будзеш выбіраць у гэтым годзе, татка. Норман адмоўна паківаў галавой, і ўсе пайшлі ў сталовую. Да 20 кастрычніка хваляванне Сары дасягнула свайго піку. За кавай яна абвясціла, што міс Шульц, а яе стрыечная сястра служыць сакратарам у аднаго з членаў асамблеі, сказала, што Індыяна дакладна наша. Яна кажа, прэзідэнт Вілерс нават плануе выступіць у Індыянапалісе з прамовай. Норман Мюллер, у якога ў краме быў цяжкі дзень, толькі падняў бровы ў адказ на гэтую навіну. Калі Вілерс будзе выступаць у Індыяне, значыць, ён думае, што мультывак выбар Арызону. У гэтага дурня Вілерса не хопіць смеласці сунуцца куды-небудзь бліжэй. Выказаўся Мэцью Хортенвейлер, хранічна незадаволены Вашынгтонам. Сара звычайна не звяртала ўвагі на грубасць бацькі, калі гэта не выглядала як прамая абраза, але на гэты раз працягнула развіваць сваю думку. Не разумею, чаму нельга адразу абвясціць штат, потым акругу і так далей. І ўсе, каго гэта не датычыць, былі б спакойныя. Калі б яны так зрабілі, заўважыў Норман, дык палітыкі наляцелі б туды, як крымкачы. А лейс бы абвясцілі горад, там ужо на кожным вуглу стаяў бы кангрэсмен, а то і два. Мэцью прыжмурыўся і з сэрцам правёў рукой па рэдкіх сівых валасах. Ды яны і так сапраўдныя крымкачы. Вось паслухайце. Сара паспяшалася перабіць. Сапраўды, тата. Але Мэцью працягваў сваю трыяду, не звяртаючы на дачку аніводнай увагі. Я ж памятаю, як усталявалі мультывак. Ён павінен быў пакласці канец барацьбе партый, так казалі тады. Перадвыбарчыя кампаніі больш не будуць пажыраць грошы выбарцаў. Ніводнае ухмыллівае нікчемства не пралезе ў кангрэс або ў Белы дом, бо з палітычным ціскам і рэкламнай мітусняй будзе пакончана. А што атрымалася? Мітусні яшчэ больш, толькі яна дзейнічае сляпую. Адпраўляюць людзей у Індыяну з-за закона Хокінса Сміх у Каліфорнію на выпадак, калі сітуацыя з Джо Хэмер будзе важнейшай. А я кажу, прэч усю гэтую лухту. Вярнуцца да добра старога. Лінда раптам перабіла яго. А ты што, не хочаш, каб тата галасаваў у гэтым годзе, дзед? Мэцью злосна зірнуў на ўнучку. Справа не ў гэтым. Ён ізноў павярнуўся да Нормана і Сары. Былі часы, калі я галасаваў. Заходзіў проста ў кабіну, браўся за рычаг і галасаваў. Нічога асаблівага. Я проста казаў, гэты кандыдат мне па душы, і я галасую за яго. Вось як трэба. Лінда захоплена спытала. Ты галасаваў, дзед? Ты праўда галасаваў? Сара паспяшалася спыніць гэты дыялог, з якога лёгка магла нарадзіцца дурная плётка. Ты не зразумела, Лінда. Дзед зусім не хоча сказаць, што ён галасаваў як цяпер. Калі дзед быў маленькі, усе галасавалі. І твой дзед таксама, толькі гэта было несапраўднае галасаванне. Мэцью заро, я тады не быў маленькім. Мне ўжо было 22 гады, і я галасаваў за Лэнклі і галасаваў па-сапраўднаму. Мой голас, можа, і не вельмі шмат значыў, але быў не горшым за ўсе астатнія. Так, усе астатнія, і ніякія мультывакі не... Тут умяшаўся Норман. Добра, Лінда, пара спаць і перастань пытацца пра галасаванне. Вырасцеш, сама ўсё зразумееш. Ён пяшчотна пацалаваў яе, як належыць па ўсіх правілах антысептыкі, і дзяўчынка неахвотна пайшла. Пасля таго, як маці прыгразіла ёй пакаранным і дазволіла глядзець вячэрнюю відэапраграму да чварці на 10-ю з умовай, што яна хутка і добра памыецца. «Дзед», – паклікала Лінда. Яна стаяла, упарта апусціўшы галаву і заложыўшы рукі за спіну, і чакала, пакуль газета не апусіцца, і з-за яе не пакажуцца касматыя бровы і вочы ў сетцы тонкіх маршчын. Была пятніца, 31 кастрычніка. Ну, Лінда падышла бліжэй, абаперлася локцямі на калена дзеда, так што ён быў вымушаны адкласці газету. «Дзед, ты праўда галасавай?» – спытала яна. «Ты ж чула, як я это сказаў, так?» «Ці, па-твойму, я хлушу?» – адказаў ён. «Не, але мама кажа, што тады ўсе галасавалі». «Правільна. А як гэта было? Як усе маглі галасаваць?» Мэцью змрочна зірнуў на ўнучку, потым падняў яе, пасадзіў да сябе на калені і нават загаварыў крыху цішэй, чым звычайна. «Разумееш, Лінда, раней усе галасавалі, і гэта скончылася толькі гадоў 40 таму. Скажам, хацелі мы вырашыць, хто будзе новым прэзідэнтам Злучаных Штатаў. Дэмакраты і рэспубліканцы вылучалі сваіх кандыдатаў, і кожны чалавек казаў, каго ён хоча выбраць прэзідэнтам. Калі выбары заканчваліся, падлічвалі, колькі людзей хоча, каб прэзідэнт быў ад дэмакратаў, і колькі ад рэспубліканцаў. За каго аддалі больш галасаў, той і лічыўся абраным. Зразумела? Лінда кіўнула і спытала. А адкуль усе ведалі, за каго галасаваць? Ім мультывак казаў? Мэцью свірэпа насупіў бровы. Яны вырашылі гэта самі.
Лінда адсунулася ад яго, і ён ізноў панізіў голас. Я не злюся на цябе, Лінда. Разумею, що сам трэба было цэлую ноч, каб падлічыць галасы, а людзі не хацелі чакаць. І тады вынайшлі спецыяльныя машыны. Яны глядзелі на першыя некалькі бюлетэняў і параўноўвалі іх з бюлетэнямі з тых жа месцаў за мінулыя гады. Так машына магла падлічыць, якім будзе агульны вынік і каго выберуць. Зразумела? Яна кіўнула. Як мультывак. Першапачатковыя вылічальныя машыны былі нашмат меншымі за мультывак. Але яны станавіліся ўсё больш і больш і маглі вызначыць, як пройдуць выбары па ўсё меншай і меншай колькасці галасаў. А потым, нарэшце, пабудавалі мультывак, які здольны ўсё вырашыць па аднаму голасу. Лінда усміхнулася, бо гэта і было зразумела, і сказала: «Вось і добра». Меццю нахмурыўся і запярэчыў: «Нічога добрага. Я не жадаю, каб нейкая машына казала мне, за каго я павінен галасаваць, таму, маўляў, што нейкі балбатун у Мілуокі выказаўся супраць павышэння тарыфаў. Можа, я хачу галасаваць не за таго, за каго трэба, калі мне так падабаецца, можа, я наогул не хачу галасаваць. Можа. Але Лінда ўжо спаўзла з ягоных кален і пабегла да дзвярэй. На парозе яна сутыкнулася з маці. Сара, не зняўшы ні паліто, ні капелюша, прамовіла, ледзь перабіваючы дыханне: «Бежы гуляць, Лінда. Не блытайся ў мамы пад нагамі». Потым, зняўшы капелюш і прытрымліваючы рукой валасы, яна звярнулася да Меццю. Я была ў агаты. Меццю паглядзеў на яе злосным пазіркам і, не ўдастоіўшы гэтае паведамлення нават звычайным буркатаннем, працягнуўся па газету. Сара дадала, расшпільваючы паліто: «І ведаеш, што яна мне сказала?» Меццю з трэскам разгарнуў газету, збіраючыся зноў пагрузіцца ў чытанне, і адказаў: «Не цікавіць. Сарапчыка, усё ж такі тата. Але злавацца было няма калі». Навіна палала ёй на языку, а слухача побача крэмы Меццю не было, таму яна працягнула. «Бо Джо, муж Агаты, паліцэйскі, і ён кажа, што ўчора ўвечары ў Блумінгтан прыехаў цэлы грузавік з агентамі сакрэтнай службы». «Тата на за мной, як ты не разумееш, тата, агенты сакрэтнай службы, а выбары зусім на носе, у Блумінгтан. Можа, нехта абрабаваў банк. Ды ў нашым горадзе ўжо 100 гадоў ніхто банкаў не рабуе. Тата, з табой бескарысна размаўляць». І яна злосна выйшла з пакоя. І Норман Малер не надта ўзрушваўся, даведаўшыся гэтыя навіны. «Скажы, калі ласка, Сара, адкуль Джо ведае, што гэта агенты сакрэтнай службы?» – спытаў ён спакойна. Наўрад ці яны ходзяць па горадзе, наляпіўшы пасведчанні на лоб. Аднак на наступны вечар, 1 лістапада, Сара з трыумфам заявіла: «Усе без выключення ў Блумінгтане лічаць, што выбаршчыкам будзе нехта з мясцовых». Блумінгтан Ньюс амаль што прама сказала пра гэта па відэа. Норман здрыгануўся. Жонка казала праўду, і сэрца ў яго апала. Калі мультывак сапраўды навядзе сваю маланку на Блумінгтан, гэта азначае бясконцыя натоўпы рэпарцёраў, турыстаў, адмысловыя відэапраграмы, усялякую незвычайную мітусню. Норман шанаваў ціхае і спакойнае жыццё, і яго палохаў усё больш узрастаючы гул палітычных падзей. Ён заўважыў, усё гэта пакуль што толькі чуткі. А ты пачакай крыху. Чакаць здавалося нядоўга. Прогучаў настойлівы званок, і калі Норман адкрыў дзверы са словамі «Чаго вам трэба?», высокі чалавек з насупленым тварам спытаў яго: «Вы Норман Малер?» Норман разгубленым, ледзь чутным голасам адказаў: «Так». Па тым, як трымаўся незнаёмец, можна было лёгка здагадацца, што ён асоба знадзеленая ўладай, а мэта яго візіту раптам стала настолькі ж відавачнай і непазбежнай, наколькі заімкненне да гэтага здавалася неверагоднай і немагчымай. Незнаёмец паказаў сваё пасведчанне, увайшоў, зачыніў за сабой дзверы і прамавіў рытуальныя словы. «Містер Норман Малер, ад імя прэзідэнта Злучаных Штатаў я ўпаўнаважаны паведаміць вам, што на вас выпаў выбар прадстаўляць амерыканскіх выбаршчыкаў у Аўтурак. 4 лістапада 2008 года Норман Малер з цяжкасцю змог дабрацца да крэсла без старонняй дапамогі. Так ён і сядзеў, бледны, як палатно, ледзь усведамляючы, што адбываецца, а Сара паіла яго вадой, у замяшанні расцірала рукі і бубніла скрозь сціснутыя зубы. «Не хварэй, Норман, толькі не хварэй, а то знайдуць некага іншага». Калі да Нормана вярнулася здольнасць гаварыць, ён прашаптаў: «Даруйце, сэр». Агент сакрэтнай службы ўжо зняў паліто і, расшпілюўшы пінжак, зручна размасціўся на канапе. «Нічога», – сказаў ён. Ён пакінуў афіцыйны тон, як толькі скончыў фармальнасці, і цяпер быў проста рослы і вельмі добразычлівы чалавек. «Я ўжо 6 раз раблю гэтае паведамленне, бачыў розныя рэакцыі.
Але толькі не тую, якую паказваюць па відэа. Ну, вы і самі ведаеце, чалавек самаахвярна з энтузіязмам усклікае служыць сваёй радзіме вялікі гонар. Ці нешта ў такім жа духу і не менш патэтычна. Агент добразычліва і прыязна засмяяўся. Сара падтакнула яму, але ў яе смеху чулася істэрычна візглівая нотка. Агент працягваў: «А цяпер давядзецца вам некаторы час трываць мяне ў доме. Мяне клічуць Філ Хендлі. Называйце мяне проста Філ. Да дня выбараў містеру Малеру нельга будзе выхадзіць з дому. Вам давядзецца паведаміць у краму, місіс Малер, што ён захварэў. Самі вы пакуль што можаце займацца звычайнымі справамі, але нікому ні слова. Спадзяюся, вы мяне зразумелі і мы дамовіліся, місіс Малер». Сара энергічна заківала. «Так, сэр, ні слова». «Выдатна. Але, місіс Малер, твар Хендлі стаў вельмі сур'ёзным. Гэта не жарты. Выходзьце з дому толькі ў выпадку неабходнасці і за вамі будуць сачыць. Мне вельмі непрыемна, але так у нас заведзена. Сачыць? Ніхто гэтага не заўважыць, не хвалюйцеся. Да таго ж гэта ўсяго на 2 дні да афіцыйнага аб'явы. Ваша дачка». «Яна ўжо легла», – паспешліва вставіла Сара. «Выдатна. Ёй трэба будзе сказаць, што я ваш сваяк або знаёмы і прыехаў да вас пабыць. Калі ж яна даведаецца праўду, давядзецца не выпускаць яе з дому. А вашаму бацьку ў любым выпадку не варта выхадзіць». «Ён разлуецца», – сказала Сара. «Нічога не зробіш. Такім чынам з усімі членамі вашай сям'і мы разабраліся і цяпер». «Падобна. Вы ведаеце пра нас усё», – ледзь чутна сказаў Норман. «Немала, пагадзіся, Хендлі. Як бы там ні было, пакуль у мяне для вас больш няма інструкцый. Я паспрабую быць карысным, чым магу, і не занадта вам дакучаце. Урад аплачвае выдаткі па маім утрыманні, так што ў вас не будзе лішніх расходаў. Штодня ўвечары мяне будзе змяняць іншы агент, які будзе дзяжурыць у гэтым пакоі. Значыць, лішняя ложа не патрэбна. І вось што, містер Малер». «Так, сэр. Клічце мяне проста Філ», – паўтарыў агент. «Гэтыя 2 дні да афіцыйнага паведамлення вам даюцца для таго, каб вы паспелі прывыкнуць да сваёй ролі і з'явіліся перад мультывакам у нармальным душэйным стане. Не хвалюйцеся і паспрабуйце пераканаць сябе, што нічога асаблівага не здарылася». «Добра?» «Добра», – сказаў Норман і раптам люта заматаў галавой. «Але я не хачу браць на сябе такую адказнасць. Чаму абавязкова я?» «Добра», – сказаў Хендлі. «Давайце адразу ва ўсім разбяромся. Мультывак апрацювае самыя розныя фактары, мільярды фактараў. Адзін фактар, аднак, невядомы і застанецца невядомым яшчэ доўга. Гэта настрой асобы. Усе амерыканцы падвяргаюцца ўздзеянню СЛО і дзеянню іншых амерыканцаў. Мультывак можа ацаніць настрой кожнага амерыканца, і гэта дае магчымасць прааналізаваць настрой усіх грамадзян краіны. У залежнасці ад падзей года, адны амерыканцы больш падыходзяць для гэтай мэты, іншыя менш. Мультывак выбраў вас як самага тыпавага прадстаўніка краіны на гэты год. Не як самага разумнага, моцнага або дачлівага, а проста як самага тыпавага. А высновы мультывака сумненню не падлягаюць, ці не так. «А хіба ён не можа памыліцца?» – спытаў Норман. Сара нецярпліва перапыніла мужа. «Не слухайце яго, сэр, ён проста нервуецца. Увогуле, ён чалавек начытаны і заўсёды сочыць за палітыкай». Хендлі сказаў: «Прашэнні прымае мультывак, місіс Малер. Ён выбраў вашага мужа. А ці ўсё яму вядома?» – упарта настойваў Норман. «Ці не можа ён памыліцца? Можа. Я буду з вамі зусім шчырым. У 1993 годзе выбаршчык памёр ад інсульту за 2 гадзіны да таго, як яго павінны былі папярэдзіць пра прызначанае. Мультывак гэтага не прадказаў, не мог прадказаць. У выбаршчыка можа быць няўстойлівая псіхіка, нізкія маральныя прынцыпы, ці, калі на тое пайшло, ён можа быць увогуле нелаяльным. Мультывак не здольны ведаць усё пра кожнага чалавека, пакуль не атрымае ўсіх звестак, якія толькі ёсць. Таму заўсёды ёсць запасныя кандыдатуры. Але наўрад ці на гэты раз яны спатрэбяцца. Вы цалкам здаровы, містер Малер, і прайшлі старанную завочную праверку. Вы падыходзіце». Норман закрыў твар рукамі і замёр у нерухомасці. «Заўтра раніцай, сэр», – сказала Сара. «Ён прыйдзе ў сябе. Яму проста трэба звыкнуцца з гэтай думкай. Вось і ўсё». «Зразумела», – пагадзіўся Хендлі. Калі яны засталіся сам-насам у спальні, Сара Малер выказала сваё меркаванне па-іншаму і нашмат больш энергічна. Сэнс яе натацыі быў такі: «Вазьмі сябе ў рукі, Норман. Ты ж усімі сіламі стараешся ўпусціць магчымасць, якая здараецца раз у жыцці». Норман прышаптаў роспачы: «Я баюся, Сара, баюся ўсяго гэтага». «Боже мой, чаму? Неўжо так страшна адказаць на 1-2 пытанні?»
Занадто вялікая адказнасць, яна мне не па сілах. Адказнасць? Ніякай адказнасці няма. Ці выбраў мультывак. Уся адказнасць ляжыць на мультываку. Гэта кожны ведае. Нурман сеяў у ложку, ахоплены раптоўным прыступам злосці і розпачы. Кажуць, што кожны ведае, а ніхто нічога ведаць не хоча. Ніхто. Ціха, злосна прошипіла Сара. Цябе на іншым канцы горада чуваць. Нічога ведаць не хоча, паўтарыў Норман, адразу панізіўшы голас да шэпту. Калі кажуць пра ўрад Рыджлі 1978 года, ці скажуць, што ён перамог на выбарах, бо наабяцаў залатыя горы і нёс расійскую лухту? Нічога падобнага. Мне кажуць, выбар падонка Маккомбера. Нібыта толькі Хамфрі Маккомбер да гэтага прычыніўся. А ён жа проста адказваў на пытанні мультывака і больш нічога. Я і сам так казаў, а вось цяпер разумею я, што бедалага быў усяго толькі простым фермерам і не прасіў прызначаць яго выбаршчыкам. Дык чаму ён вінаваты больш за іншых? А цяпер ягонае імя стала лаянкай. «Розважаеш, як дзіця», – сказала Сара. «Розважаю, як дарослы чалавек. Вы што, Сара, я адмовлюся. Яны не могуць мяне прымусіць, калі я не хачу. Скажу, што захварэў. Скажу». Але Сары гэта ўжо надакучыла. «А цяпер паслухай мяне», – прошаптала яна ў халодным гневе. «Ты не маеш права думаць толькі пра сябе. Ты сам ведаеш, што такое выбаршчы года. Ды яшчэ год прэзідэнцкіх выбараў, рэпутацыя і слава і, можа, куча грошай. А потым ізноў станавіся за прылавак. Ніякіх прылаўкаў, цябе прызначаць як мінімум кіраўнікам аднаго з філіялаў, калі будзеш рабіць усё разумна, а ўжо гэта я бяру на сябе. Калі ты правільна разыграеш свае карты, то універсальная крама Кеннела давядзецца заключыць з табой выгадны для нас контракт з пунктам пра рэгулярнае павялічэнне тваёй зарплаты і абавязкам выплачваць табе прыстойную пенсію. Выбаршчыка Сара прызначаюць зусім не для гэтага. А цябе якраз для гэтага. Калі ты не хочаш думаць пра сябе або пра мяне, я ж прашу не для сябе, то пра Лінду ты падумаць абавязаны. Норман застагна. Абавязаны ці не? Грозна спытала Сара. Так, мілая, прошептаў Норман. 3 лістапада было афіцыйнае паведамленне, і цяпер Норман ужо не змог бы адмовіцца, нават калі б яго хапіла на гэта смеласці. Яны былі цалкам ізаляваны ад знешняга свету. Агенты сакрэтнай службы, ужо не хаваючыся, перакрывалі любы доступ дадому. Спачатку бесперапынна званіў тэлефон, але на ўсе званкі з чароўнай вінаватай усмешкай сам адказваў Філіп Хендлі. Урэшце рэшт, станцыя проста пераключыла тэлефон на паліцэйскі ўчастак. Норман меркаваў, што так яго выратоўваюць не толькі ад сябраў, якія задыхаліся ад віншаванняў і зайздрасці, але і ад нахабных надакучлівых камерсантаў, што чуюць магчымую выгаду ад разлічлівай ліслівасці палітыканаў з усёй краіны. А можа, і ад вар'ятаў-фанатыкаў, гатовых разабрацца з ім. У дом забаранілі прыносіць газеты, каб абараніць Норман ад іх уплыву, а тэлевізар адключылі. Далікатна, але рашуча, і гучныя пратэсты Лінды не дапамаглі. Мэццю бурчаў і не пакідаў свайго пакоя. Лінда, калі першыя захапленні сціхлі, пачала дуцца і капрызіць, таму што ёй не дазвалялі выхадзіць з дому. Сара дзяліла час паміж кулінарыяй і планамі на будучыню, а настрой Нормана станавіўся ўсё больш прыгнечаным пад уплывам адных і тых жа думак. І вось нарэшце надышло раніца 4 лістапада 2008 года. Наступіў дзень выбараў. Сняданне падалі рана, але ею адзін толькі Норман Малер, ды і то па звычцы. Ні Ванна, ні Хелені не здолелі вярнуць яго да рэальнасці або пазбавіць ад адчування, што і выглядае ён так жа дрэнна, як і яго душэўны стан. Хендлі са скуры вылузваўся, каб зняць напружанне, але нават яго сяброўскі голас не мог змэкчыць варожасці шэрага світанку. У прагнозы надвор'я казалі воблачнасць, у першай паловы дня магчымы дождж. Хендлі паперадзіў. Да вяртання містера Малера дом застанецца пад аховай, а потым мы пазбавім вас ад свайго прысутнасці. Агент сакрэтнай службы на гэты раз быў у поўнай параднай форме, уключаючы медныя аблямоўкі на кабуры збоку. Вы зусім не былі нам у цяжар, містер Хендлі, салодка усміхнулася Сара. Норман выпіў 2 кубкі кавы, выцер вусны сурветкай уставу і прамавіў нейкім пакутніцкім голасам. Я гатовы. Хендлі таксама падняўся. Прыкасна, сэр. І дзякую вам, місіс Малер, за ветлівая гасціннасць. Браняваны аўтамабіль, улькаючы, імчаўся па пустых вуліцах. Нават для такога ранняга часу вуліцы былі занадта пустыя. Хендлі звярнуў на гэта ўвагу Норна і дадаў. На вуліцах, па якіх пролягае наш маршрут, цяпер заўсёды перакрываецца рух.
Гэта правіла было ўведзена пасля таго, як замах тэрарыста ў 92-м годзе ледзь не сарваў выбары Леверата. Калі машына спынілася, Хендлі, уважлівы як заўсёды, дапамог маляру выйсці. Яны апынуліся ў падзёмным калідоры. Уздоўж сцен, якога шыхтам стаялі салдаты па стойцы смірна. Маляра правялі ў ярка асветлены пакой, дзе трое чалавек у белых халатах сустрэлі яго прыязнымі смешкамі. Норман сказаў рэзка: «Але гэта ж бальніца!» «Неважна», — адразу адказаў Хендлі. «Проста ў бальніцы ёсць усё неабходнае абсталяванне. Ну дык што мне трэба рабіць?» Хендлі кіўнуў. Адзін з 3 чалавек у белых халатах падышоў да іх і сказаў: «Вы перадаеце яго мне». Хендлі недбала аддаў гонар і выйшаў з пакоя. Чалавек у белым халатце прамавіў: «Не хочаце сесці, містер Малер? Я Джон Полсан, старэйшы вылічальнік. Гэта сам Сон Левін і Пётр Дарогабуш, мае памочнікі». Норман безуважна паціснуў усім рукі. Полсан быў невысокім, яго твар з расплывістымі рысамі, здавалася, заўсёды прывык усміхацца. Ён насіў акуляры ў старой пластыкавай аправе і накладку, якая дрэнна хавала лысіну. Гаварачы, Полсан запаліў цыгарэту. Ён працягнуў пачакі Норману, але той адмовіўся. Полсан сказаў: «Перш за ўсё, містер Малер, хачу вас папярэдзіць, што мы нікуды не спяшаемся. Калі трэба, вы можаце застацца тут з намі хоць цэлы дзень, каб прывыкнуць да абстаноўкі і пазбавіцца ад адчування, быццам у гэтым ёсць нешта незвычайнае, нейкі клінічны аспект, калі так можна выказацца». «Гэта мне ясна», — сказаў Норман. «Але я б аддаў перавагу, каб гэта скончылася хутчэй. Я вас разумею, і тым не менш важна, каб вы дакладна разумелі, што адбываецца. Перш за ўсё, мультывак знаходзіцца не тут. Не тут». Увесь гэты час, як бы ён ні быў прыгнечаны, Норман патаемна спадзяваўся ўбачыць мультывак. Па чутках ён быў даўжынёй паўмілі і ў 3 паверхі вышынёй, а ў калідорах унутры яго толькі падумай, пастаянна дзяжурылі 50 спецыялістаў. Гэта было адно з цудаў свету. Полсан усміхнуўся: «Вось менавіта. Бачыце, ён не зусім партатыўны. Кажучы сур'ёзна, ён размешчаны пад зямлёй і мала хто ведае, дзе менавіта. Гэта і зразумела, бо мультывак — наша найвялікшае багацце. Паверце мне, выбары не адзінае, для чаго выкарыстоўваюць мультывак». Норман падумаў, што былбатлівасць яго суразмоўцы не выпадковая, але ўсё ж яго разбірала цікаўнасць. «А я думаў, што ўбачу яго. Мне б вельмі гэтага хацелася». «Зразумела. Але для гэтага трэбна распараджэнне прэзідэнта, і нават у такім выпадку патрабуецца віза службы бяспекі. Аднак мы злучаны з мультывакам прамой сувязю. Тое, што паведамляе мультывак, мы можам расшыфраваць тут, а тое, што мы гаворым, перадаецца прама мультываку. Такім чынам, мы быццам бы знаходзімся ў яго прысутнасці». Норман агледзеўся. Вакол стаялі незразумелыя машыны. «А цяпер дазвольце мне растлумачыць вам працэдуру, містер Малер», — працягваў Полсан. «Мультывак ужо атрымаў амаль усю інфармацыю, якая яму патрэбная для вызначэння кандыдатаў у органы ўлады ўсёй краіны, асобных штатаў і мясцовыя органы. Яму трэба толькі праверыць тое, што не паддаецца вылічэнню, настрой асобы, і вось тут ён мае патрэбу ў вас. Мы не можам сказаць, які ён задасць пытанні, але яны могуць здацца вам, да і нават нам, амаль бессэнсоўнымі. Ён, скажам, спытае вас, як, на вашу думку, арганізавана уборка вуліц вашага горада і як вы ставіцеся да цэнтральных смеццепальніц. А можа спытаць, ці карыстаецеся вы паслугамі свайго пастаяннага лекара ці нацыянальнай медыцынскай кампаніі. Вы разумееце? Так, сэр. Што б ён не спытаў, адказвайце сваімі словамі, як вам зручна. Калі вам здасца, што трэба тлумачыць доўга, не саромейцеся. Гаварыце хоць гадзіну, калі спатрэбіцца. Разумею, сэр. І яшчэ адно. Нам спатрэбіцца выкарыстаць некаторую простую апаратуру. Пакуль вы будзеце гаварыць, яна аўтаматычна запіша ваш ціск, працу сэрца, электраправоднасць скуры, біяпатокі мозгу. Машыны могуць вас напалахаць, але ўсё гэта абсалютна бязбольна. Вы нават не заўважыце, што яны ўключаны. Ягоныя памочнікі ўжо вазіліся каля мэка пабліскваючай машыны на добразмазаных колах. Норман спытаў: «Гэта каб праверыць, ці праўду я кажу?» «Зусім не, містер Малер. Справа не ў хлусні. Гаворка ідзе толькі пра эмацыйную напружанасць. Калі машына спытае вашае меркаванне пра школу, дзе вучыцца ваша дачка, вы, магчыма, скажаце: на мой погляд, класы ў ёй перапоўненыя. Гэта толькі словы. Па тым, як працуе ваш мозг, сэрца, залозы ўнутранай сакрэцыі і путовыя залозы, мультывак зможа дакладна вызначыць, наколькі вас хвалюе гэтае пытанне. Ён зразумее, што вы адчуваеце лепш за вас саміх.
Я пра гэта нічога не ведаў, сказаў Норман. Вядома. Бо большасць звестак пра метады працы мультывака з'яўляюцца дзяржаўнай таямніцай. І калі вы будзеце сыходзіць, вас папросяць даць абяцанне, што вы не будзеце раскрываць, якія пытанні вам задавалі, што вы на іх адказалі, што тут адбывалася і як. Чым менш вядома пра мультывак, тым менш шанцаў, што нехта старонні паспрабуе паўплываць на тых, хто з ім працуе. Ён змрочна усміхнуўся. У нас і так жыццё няпростае. Норман кіўнуў. Разумею. А цяпер, можа, вы хочаце паясціць і выпіць? Не. Пакуль што не. У вас ёсць пытанні. Норман пакруціў галавой. У такім выпадку скажыце нам, калі будзеце гатовыя. Я ўжо гатовы. Вы ўпэўненыя. Цалкам. Полсан кіўнуў і даў знак сваім памочнікам пачынаць. Яны наблізіліся да Нормана з пужаючымі машынамі, і ён адчуў, як у яго пачасцілася дыханне. Мучыльная працэдура доўжылася амаль 3 гадзіны і перапынялася ўсяго на некалькі хвілін, каб Норман мог выпіць кубак кавы і да свайго вялікага сораму скарыстацца начным гаршком. Увесь гэты час ён быў прывязаны да машын. Напрыканцы ён быў смяротна стомлены. Ён падумаў з іроніяй, што выканаць абяцанне нічога не раскрываць будзе вельмі проста. У яго ўжо ад пытанняў была поўная каша ў галаве. Чамусьці раней Норман думаў, што мультывак будзе размаўляць загробным, нечалавечым коласам, магутным і грымотным. Відавочна, гэтае ўяўленне яму навеялі бясконцыя тэлевізійныя праграмы. Вырашыў ён цяпер. Рэальнасць аказалася да крыўднага нерамантычнай. Пытанні паступалі на палосках нейкай металічнай фольгі, усяго ў дзірках. Другая машына ператварала дзіркі ў словы, і Полсан чытаў гэтыя словы Норману, а потым перадаваў яму пытанне, каб ён прачытаў яго сам. Адказы Нормана запісваліся на магнітную стужку, яе прайгравалі, а Норман слухаў, ці ўсё правільна, і ягоныя праўкі і дапаўненні адразу ж запісваліся. Затым стужка заправілася ў перфарацыйны апарат, і вынікі перадаваліся мультываку. Адзінае пытанне, якое запомнілася Норману, было быццам выхоплена з размовы дзвюх кумушак і зусім не адпавядала ўрачыстасці моманту. Што вы думаеце пра цэны на яйкі? І вось усё пазаду. З яго цела асцярожна знялі шматлікія электроды, распусцілі пульсуючую павязку на перадплечы, прыбралі апаратуру. Норман устаў глыбока і сутаргава ўдыхнуў і спытаў: «Усё? Я вольны?» «Не зусім». Полсан паспяшаўся да яго з падбадзёрваючай усмешкай. «Мы прасілі вас затрымацца яшчэ на гадзіну». «Навошта?» – занепакоіўся Норман. Прыкладна столькі часу патрэбна мультываку, каб звязаць атрыманыя новыя даныя з мільярдамі ўжо наяўных у яго звестак. Бачыцца, ён павінен улічваць тысячы іншых выбараў. Справа вельмі складаная. І можа здарыцца так, што нейкае прызначэнне акажацца неўвязанае, скажам, санітарнага інспектара ў горадзе Фінікс, штат Арызона, ці муніцыпальнага саветніка ў Уілкс-Бару, штат Паўночная Караліна. У такім выпадку мультывак будзе вымушаны задаць вам яшчэ некалькі вырашальных пытанняў. «Не», – сказаў Норман, – «я больш ні за што не згаджуся». «Магчыма, гэтага і не спатрэбіцца», – запэўніў яго Полсан. Такія сітуацыі ўзнікаюць вельмі рэдка, але на ўсялякі выпадак вам давядзецца пачакаць. У яго голасе прагучалі ледзь прыкметныя сталёвыя ноткі. «Вашыя жаданні тут нічога не вырашаюць. Вы абавязаны». Норман стомлена сеў на крэсла і паціснуў плячыма. Полсан працягваў: «Чытаць газеты вам не дазваляецца, але калі дэтэктыўныя раманы, партыя ў шахматы ці нешта падобнае дапамогуць вам скароткаць час, вам дастаткова толькі сказаць. Нічога не трэба. Я проста пасяджу». Яго правялі ў маленькі пакой побач тым, дзе ён адказваў на пытанні. Ён сеў у крэсла, абцягнутае пластыкам, і заплюшчыў вочы. «Хочаш, не хочаш, а давядзецца чакаць, пакуль скончыцца гэты апошні гадзіннік». Ён сядзеў нерухома, і паступова напружанне спала. Дыханне стала менш перарывістым, і дрыготка ў пальцах больш не перашкаджала сціскаць рукі. Можа, пытанняў больш не будзе. Можа, усё скончылася. Калі гэта так, яго чакаюць факельныя шасці і выступленні на разнастайных прыёмах і сходах. Выбарчык гэтага года. Ён, Норман Малер, звычайны прадавец з маленькай крамы ў Блумінгтоне, штат Індыяна, не народжаны вялікім, не дасягнуўшы велічы ўласнымі заслугамі, трапіў у незвычайную сітуацыю. Яго прымусілі стаць вялікім. Гісторыкі будуць урачыста згадваць выбары Малера ў 2008 годзе, бо гэтыя выбары будуць называцца менавіта так – выбары Малера. Слава, павышанне ў пасадзе, зіходкі і грашовыя патокі – усё тое, што было так важна для Сары, амаль не займала яго.
Вядома, гэта вельмі прыемна, і ён не збіраецца адмаўляцца ад падобных выгод. Але ў гэты момант яго займала нешта зусім іншае. У ім раптам прачнуўся патрыятызм. Што не кажа, а ён тут прадстаўляе ўсіх выбаршчыкаў краіны. Іх спадзяванні сабраліся ў ім як у фокусе. На гэты адзіны дзень ён стаў увасабленнем усёй Амерыкі. Дзверы адчынілася, і Норман увесь нацягнуўся, чакаючы. На імкненне ён унутрана сціснуўся. Няўжо зноў пытанні? Але Паўлсан усміхаўся. Усё, містер Малер. І больш ніякіх пытанняў, сэр? Ніводнага, прайшло без ускладненняў. Вас адвязуць дадому, і вы зноў станеце прыватнай асобай, вядома, наколькі гэта дазволіць вам шырокая публіка. Дзякуй. Норман пачырванеў і спытаў. Цікава, а хто абраны? Паўлсан пакруціў галавой. Давядзецца чакаць афіцыйнага паведамлення. Правілы вельмі строгія. Мы нават вам не маем права сказаць. Думаю, вы разумееце. Вядома. Вядома, збентежана адказаў Норман. Агент службы бяспекі дасць вам падпісаць неабходныя дакументы. Добра. І раптам Норман адчуў ганар. Незвычайны ганар. Ён ганарыўся сабой. У гэтым недасканалым свеце суверэнныя грамадзяне першай у свеце і найвялікшай электроннай дэмакратыі праз Нормана Малера, так праз яго, зноў здзейснілі сваё свабоднае, нічым не абмежаванае права выбіраць свой урад.